пачаць. Угу. Так, даецца плынь ёсць. І цалкам верагодна, што мы ўжо адразу і ў эфіры. Калі ласка, калі... атрымалася. Чакай, дай штаны апрануць. Это самое, дай спасылку хоць кіну куды-небудзь людзям показаць. Ну, ты шукай спасылку на нашым YouTube-канале. У мяне нема... У мяне ж гэта... Ну, слухай, у мяне нема. Я пойду шукаць. Зараз я адвалюся адразу праз тое, што перабіў увесь сабе ты сам. Агульнадаступная. Так. Ну, у мяне просто няма ніякай спасылкі. Навады плыні. Ок. Я не ведаю, колькі гадоў існуе жывыя эфіры на Ютубе, а вось інтэрфейс застаўся, ну, калі ў 2016 годзе я яго такім бачыў, ён да гэтай пары такім застаецца. Гэта цудоўна, конечно. Ну, мы неяк, я думаю, што не раз мы згадывалі тэму таго, што YouTube сам па сабе, ну, тыпу, для карыстальніка, імаверна, ён нормальны. Для чалавека, які на ім нешта робіць, гэта, ну, просто срака нейкая. Это просто жах. Ну, сапраўды, нас ужо, відаць, учуваць. Скажыце, калі ласка, што з гукам павінна быць на фоне яшчэ нейкая фоновая музычка граць? Здаецца. Галоўна, каб яна нас не перабівала. І ўсё тады будзе добра. Чамусьці ОБС вырашыў, што калі запускаць стрым, дык адразу прамы эфір, не пытаючыся нас, трэба гэта рабіць ці не трэба. Ва ўсялякім разе гэта 51-й выпуск відзіка YouTube праграмы тэлеперадачы пра гікаўская, якую на працягу ўжо 51-го, 52-го. Это які будзе 52-й выпуск, так? Ну, тыпу, агулам 51-й, ну, не агулам, так, 51-й нумарны, а агулам-то 52-й атрымліваецца. Так. Ты бачыў, я напісаў у шоут-ноутах 51.зона. Ты ўжо збірайся? Не, ну, тыпу, зона 51. Это такі маленькі невінны жарт. Ну, добра, добра. Ссылочка для нашего выпуску. Так, чакай, я яшчэ хацеў дадаць у Твиттер закінуць, але ў мяне... Усім прывітанне яшчэ раз, добры вечар, музыка ідзе норм, гэта выдатна, вітаю і ржаць. Нечакана, вы горача ў Белымстоку, а у вас? У нас таксама. У вас у Белымстоку таксама. Ну так, у нас пад Новагродкам, дарэчы, таксама. Ну, зараз у нас 29. Я калі выходзіў на балкон паглядзець, балкон хутчэй за ўсё нагрэўся просто, таму што ў дзень там максімальна сонца пячэ на яго, і там было 34 у ценю. Таму такое. Фу, гэта мы асуджаем. Рудзі зялёны, таму што ён інашапацянін. Не ведаю, карацей, што ён робіць са сваёй камерай. Падаецца, і калі б яна магла, яна б ужо напісала заяву на гвалт участковому Новогрудскому за тое, што ён... Што вам не падабаецца? Не, ну зараз яно... Не, ну, в прынцыпе, так, зялёненькі. Вы яшчэ не бачылі яго сапраўдным. Без фільтраў. Так, без фільтраў гэта сапраўдная жаба. Гэта будзе сапраўдная жаба, якая будзе выглядаць прыкладна... Як? Зараз паглядзім. Будзе выглядаць прыкладна вось так. У вас бачна? Ну, вось. Таму мы яго яшчэ ажывілі. Вось, выглядае цалкам вдувабельна, як кажуць у нас у 7-м Б-класе. Ці ў інтэрнетах у нас так кажуць. Рудзі нефільтрованы. Я падаецца, Рудзі нефільтрованы. Я падаецца, што дадаў. Ну, дзякуй Богу, што дадаў. Добра, давай тады яшчэ раз пачнем. Гэта 51-й выпуск відзіка. З вамі ў віртуальнай студыі з хутара пад Новаградкам аўтар аднайменнага YouTube-канала Рудзі. Прывітанне, Рудзі. Ты, я бачу, што ты раздуплюся. На Рудзі выйшла доўгачаканае відэа. Ты знайшоў, схапіў эту самую за бараду. Кого там схапіў? Не жонку, а гэта як там муза, вось. Музу нейкую там, карацей, схапіў. Ну так, ну она бегла па лесе. Я ей схапіў. Ну так.
Вось Ну а там што ўсё для відзіка рабіць? Ужо трэба ўжо і для свайго канала ўжо нешта зрабіць было. так, ўсё правільна. Трэба шлях блогера ён такі, што пра сваё нельга забывацца, а то пра цябе таксама забудуцца. Пра што сёння будзем гаварыць? Тэм насамрэч неяк было шмат. Частка з іх выкінулася, таму што мы не паспелі больш-менш нармалёва падрыхтавацца. Магчыма, раскажам пра гэта пазней. Гэтым разам засяродзімся на відэагульнях, таму што неяк шмат было такога усялякага цікавага і даволі важнага. Даволі такога пра што нельга абмінуць увагу і на гэтым тыдні, што гэтую карціну тыдня у прынцыпе і стварала. Я зараз толькі шукаю шоу-ноўты, чамусь ніяк не... вось яна. Дзякуй Богу. У меня просто 2 маніторы, і на гэтых маніторах 150 вакенцаў, у якіх бачна адразу і ўсё. І перш за ўсё я б хацеў як там абнадзеіць, ашчаслівіць вас, ашчасціць вас навіной чуткай, галоўнай чуткай, пэўна, не тое, што тыдня, і не тое, што месяца, і нават не года, магчыма, гэта галоўная чутка дзесяцігоддзя. Яна тычыцца таго, што хутчэй за ўсё ёсць вялікая верагоднасць таго, што трэцяя Half-Life зараз знаходзіцца ў распрацоўцы. Таму што на гэта паказваюць шмат не звязаных адно з адным якіх такіх падзей, якія адбыліся цягам апошніх 2 тыдняў. Па-першае, трэба адзначыць, што Half-Life 2 эпізод 2, калі вы памятаеце, Half-Life 2 дзялілася на 3 эпізода, трэці мы так і не дачакаліся па выніку, былі толькі 2, выйшла ў кастрычніку 2007 года, у тым самым годзе, калі мне споўнілася 18 гадоў, і у прынцыпе гэта быў лепшы год, не проста так усе... Як я заўсёды кажу, там яшчэ былі валасы. Так, даволі вялікая шевелюра. І пакінула тая гульня фанатаў у напружанні праз грандыёзны кліфхенгер, які там адбыўся. Запланаваны эпізод 3 так і не быў рэалізаваны, і фанаты не ўбачылі вырашэння кліфхенгера да выхаду Half-Life Alyx, прыквела ў віртуальнай рэальнасці, які выйшаў 4-10 гады таму, здаецца, гэта быў 20-й год. І вось 4 жніўня фанаты заўважылі гульню Valve пад кодавай назвай Project White Sands на сайце аднаго акцёра агучкі. Project White Sands, гульня ад Valve. Магчыма, гэта можна было б сказаць, што гэта які-небудзь Deadlock, які зараз лічы, што выйшаў у ранні доступ для ўсялякіх бета-тэстераў, што гэта ён хаваўся за гэтай кодавай назвай. Але, здаецца, у яго свая ёсць кодавая назва, гэта ўжо раскапалі, яна была іншая, зусім іншая, не адпавядае гэтай. І ў спісе вось гэтых прац, у якіх прымаў удзел гэты акцёр агучкі, Project White Sands, быў проста пазначаны, не гаварылася, каго менавіта граў гэты акцёр. І пасля таго, як фанаты заўважылі гэты сайт, заўважылі гэты спіс, па-першае, і сам спіс быў выдалены, а потым і ўвесь сайт гэтага акцёра таксама быў выдалены. Але перш чым сайт быў цалкам ліквідаваны, Катаку пацвердзіў, што спіс сапраўды існаваў, што ён сапраўдны, што гэты акцёр сапраўдны, ён прымаў удзел у агучцы ўсіх папярэдніх праектаў, якія былі ў гэтым спісе. І ў ім сапраўды згадвалася гульня Valve пад кодавай назвай Project White Sands. Цікава, што белыя пяскі — гэта пустыня, якая размяшчаецца ў Нью-Мексіка, у тым самым штаце, дзе размешчаны аб'ект Black Mesa з Half-Life. То бок, калі там складваць 1 да 1, атрымоўваем 3. Вось тую самую тройку, на якую зараз усе надзеяцца.
Неўзабаве пасля ўцечкі гэтага праекта даўні стваральнік контенту па Valve Тайлер Маквікер загрузіў новае відэа, у якім падзяліўся данымі і кодам, якія былі знойдзены у зыходніках рухавіка Source 2. Source 2 з'яўляецца асноўным рухавіком Valve, і кампанія можа пакідаць нейкія фрагменты кода і даныя з іншых гульняў у абнаўленнях, паколькі ўсе яе праекты выкарыстоўваюць адзін рухавік і адныя інструменты, рыштунак распрацоўкі гэтых гульняў. Вось, і гэты Тайлер нібыта прадэманстраваў кавалкі кода і ўзгадкі, якія дэманструюць нам, што вось тая гульня HLX, таксама нейкая кодавая назва, якая ўзгадваецца у сырым кодзе, якую лічылі раней, што гэта можа адносіцца да Deadlock'a, але Deadlock у яго ўжо зразумелі, што іншая назва HLX, падобная на Half-Life X, типу тройка, можа быць, ці штосьці яшчэ такое. Вось, і нібыта там, апроч вось гэтага ўсяго HLX, які ўпершыню заўважылі яшчэ ў 21 годзе, узгадваюцца ў радках кода усялякія тэрміны, якія могуць адносіцца да сусвету Half-Life. Па-першае, там узгадваецца касцюм HEV, H-E-V, гэта як-то High Energetic, штосьці там, не памятаю насамрэч, як гэта расшыфроўваецца. Вось, і ў нейкі момант таксама знаходзіцца усялякія, у гэтых радках кода, якія выкарыстоўваюцца для гэтай гульні HLX, узгадваецца, што гулец будзе сустракаць, ён будзе знаходзіцца ў нейкім off-world, нейкі пазасвет, і будзе сустракаць такія рэчы, як Storks, Pentatanks, Feral Manhax, Xenogorillas, Xen Jellyfish і Xen Swoopers. Усялякія вось гэтыя зены мяне у прыватнасці як-то падштурхоўваюць да думкі, што гэта сапраўды можа быць Half-Life, таму што я не такі невялікі знаўца сусвету Half-Life. Я гуляў у Black Mesa, і ўсё, што я ведаю, што Зен, свет Зен, з якога ў прыватнасці з'явіліся ўсе гэтыя педзікі з першай часткі, яны якраз такі могуць быць з гэтым звязаны. Гэта вымярэнне. Так, гэта назва напрамую адтуль з серыі Half-Life. Так. І нібыта гэты свет Зен у першай частцы мы наведваем яшчэ ў самым першым Half-Life. І фінальны босс там таксама у Зен, калі туды Фрыман трапляе, і ён там б'ецца з пачвара, якая лётае ў паветры, там такая асьміножка тыпу. Вось, таму шмат, праз гэта ўсё фанаты робяць вывад, што хутчэй за ўсё сапраўды нейкая халва зараз у распрацоўцы, улічваючы, што яна ў распрацоўцы мінімум з 2021 года, таму што вось это HLX, яно ўзгадваецца, упершыню знайшлі гэтыя ўзгадкі ў маі 2021 года, ці ў марце 2021, не зразумела карацей. Вось, і нібыта ўжо 3,5 гады гэтая нейкая невядомая гульня знаходзіцца ў распрацоўцы. Нам дакладна вядома, што спробы зрабіць трэцюю халфу яны былі і раней, і што нават нейкі сцэнар гэтай трэцяй халвы ён ужо ўсплываў у сеціве, і нібыта ён нават быў сапраўдным, ці чымсьці падобным да сапраўднага. Карацей, тады хадзіла шмат розных чутак пра гэта, шмат абмеркаванняў было. І мы ведаем, што Valve, если ёй штосьці не падабаецца ў гульні, яна цалкам можа лёгка яе закрыць, і закрыць распрацоўку, завяршыць і не даводзіць да фінала тое, што робіцца. Вось, ці будзе закрытая HLX, яна ж Project White Sands, ёсць сумневы, таму што калі ўжо яны
запрасілі акцёраў агучкі, якія штосьці кагосьці там агучваюць у гэтай гульні, то хутчэй за ўсё яна знаходзіцца на такой даволі грунтоўнай фінальнай дзесьці блізкай да фіналу стадыі распрацоўкі, і цалкам верагодна, што ў нейкі момант на нашым жыцці, магчыма, гэта будзе ў бліжэйшыя Ніхто ўжо не спадзяваўся на такое. так ці некалькі бліжэйшых гадоў все ж таки адбудзецца анонс Half-Life 3. Будем спадзявацца, што Габен будзе да гэтага часу таксама жывы, што мы гэта ўсё зможам пабачыць. Ва ўсялякім разе гэта такія даволі прыемныя і узрушвальныя навіны, улічваючы наколькі мемам стала лічба 3 у распрацоўшчыкаў з Valve. Я табе скажу, што вось гэты мем, гэта в прынцыпе яшчэ і праклён гэтай самай распрацоўкі гэтай гульні, я ўпэўнены. Таму што як выхад другой часткі быў звязаны з нейкім, ну наколькі я магу памятаць, быў звязаны і з якім узроўнем чаканняў і з якім узроўнем некстгена, які прынесла гэта гульня, да, тыпу наколькі усе звар'яцелі ад графона, ад таго, наколькі там усё можна браць, насіць гэтыя граві гармата, ну наколькі фізіка была адчувальная, бо гэта быў нейкі сапраўдны крок, да, у нейкім пэўным напрамку. І пасля гэтага зразумела, што трэцюю частку зрабіць нейкай нават просто добрай ужо немагчыма, улічваючы наколькі з кожным годам гэта тэмпература чакання яна падвялічваецца. Гульня ўжо перайшла з-пад гэтага з паверха чакаем нешта добрае, ўжо ў паверх недзе там не ідал і ідэал, якая калі яна ўжо выйдзе, то ўсё гэта свет схлопнецца сусвет, і ўсё на гэта можна просто ўсё спыняць, калі выйдзе трэця частка. Так што ты сабе просто уяві, што там павінна быць нават на, ну вось калі распрацоўшчык садзіцца за гульню, ён разумее, які ціск складваецца, да, на распрацоўшчыка, што яны павінны зрабіць, каб іх не закідалі камянямі, тым больш улічваючы, як зараз выходзяць AAA гульні, і ось просто у секунду іх могуць там разнесці ў інтэрнетах, у гэтак толькі вось крыху недзе яны там не дацягваюць да таго, што ад іх чакалі, ўсё будзе поўны аншлюз ахтым калярам партызанам. Так што я думаю, яны, можа быць, і бы ўжо рады бы даўно зрабіць трэцюю частку, але ўвесь час ведаеш, не дацягвае. Вось яны чытаюць, напрыклад, сцэнарый, не тое, ўжо не дацягвае. Кожны раз, я думаю, садзяцца ўсё нанова і пачынаюць рабіць, і разумеюць, што нешта, канешне, цяжкавата зарабіць настолькі файную гульню, каб усе такія, усе селі такія, ну, добра, гэта сапраўды добрая трэцяя частка. Сапраўды так. Я гляджу, што ў мяне OBS паказвае, што ўжо 5% кадраў было прапушчана на нашым стрыме. Калі ласка, адпішыцеся ў чаце, наколькі добра ўвогуле ідзе стрым, таму што я штосьці перыядычна гляджу, што ў мяне на аддачу адвальваецца да жоўценькага ўзроўня, хаця прынамсі стан плыні на Ютубе піша, што ўсё ў порządku, што ў нас усё зялёненькае, стан трансляцыі добры. Сапраўды, усіх вітаю, хто зараз далучаецца. Мы вырашылі запісаць гэты выпуск відзіка у прамым эфіры, таму што ў прамым эфіры яго насамрэч прасцей рыхтаваць, бо калі гэта запісваць асобна, было лайдакі, карацей, ну так. Таму што ў сярэднім, каб вы разумелі, я неяк падлічваў на відзік дзесьці ад 7 до 9 гадзін працы нейкай выходзіць, і калі можна скараціць гэтую працу хоць у нейкім месцы, то трэба гэта неяк рабіць больш эфектыўна. Куды дзеліся навушнікі Віталя? Навушнікі ляжаць, усё з імі добра, але зараз такая спёка стаіць у кватэры і на вуліцы, што я у жонкі ўзяў навушнікі, і у іх нашмат камфортней сядзіцца, не так ўсё пацее. Вось, я думаю, што іх дужа горача. Так, ўсё правільна, ўсё так. Вось, мы будзем перыядычна... Усё так.
на чат адцягваць увагу, але збольшага будзем ісці па нейкіх сваіх нататках, занатоўках. Адзінае хочу дадаць, што як бы так у абарону і відзіка гэтага ўсяго, што сапраўды калі доўгі пэўны час ствараеш контент, і калі гэта адна справа зарабіць просто одно відэа раз у жыцці, і ты там укладваеш у яго увесь свой імпэт, увесь настрой, гатовы выдаткаваць на яго ўвесь час, але калі ты ўжо пераходзіш на рэйкі таго, што ты робіш гэтае відэа так дзённае там праз дзень, праз тыдзень, ты ўжо калі знайсці хаця бы 5 тое, што можа скараціць распрацоўку твайго відэа хаця бы на 5 хвілін, ты гэта робіш. Таму што просто ўжо пераходзіш такую стадыю, што 8-9 гадзін, паверце, гэта як бы халеры. Вось. Што, пяройдзем да другой вядомай серыі ад Half-Life 3 да Ведзьмара. Да Ведзьмара мы дадалі ў это. Да, калі дакладней мы гаворым пра Ведзьмара 4, у прынцыпе пра серыю Ведзьмара, пра наступную частку, якую рыхтуюць нам палякі. У шоу-ноты мы дадалі яе таму, што гэту навіну, гэта не сказаў, што гэта супер-пупер навіна, але ж уже ж па самой гульні нам вядома мала. Усё, прабач, што перавіў. Усё, што тычыцца 4-го Ведзьмара, гэта супер навіна на ўзроўні, насамрэч, мне падаецца. Трэцяй халовы. Так. Даруй. Добра, я просто што... Добра, всё, маўчу. Дык вось, усё, што мы ведаем пра 4-го Ведзьмара, гэта, умоўна, там можа ўсё разам змясціцца на адну старонку дзе-небудзь у якую-нибудь бложыку. Там не тое, каб шмат, і вось з'явіўся, значыць, акцёр агучкі Ведзьмара, таго самага Геральта з трэцяй часткі, і ён паведаміў пра тое, што Геральт з'явіцца у 4-й частцы. Не 4-й, тут трэба ўсё ж такі абазначыць, што гэта будзе не Ведзьмар 4, гэта ўсё ж такі пачатак. І гэта не нумарны Ведзьмар, гэта ўсё ж такі, як яны кажуць, гэта новая сага, якая будзе складацца таксама з 3 частак, і галоўны герой там будзе не Геральт, гэта было вядома даволі даўно, але ж было невядома, ці з'явіцца там Геральт. Канешне ж, усе разумелі, што яны не могуць зрабіць новую сагу і не хоць нейкім чынам не закрануць там Геральта, таму што ад такога персонажа просто так не адмаўляюцца. Якім бы вялікім прыгожым новы сусвет яны не стварылі. І вось актор сказаў, што Геральт там з'явіцца, і гэта ўсіх, конечно, зразумела, парадавала, але ж можна яшчэ ён з'явіцца як эпізадычны персонаж, бок ён не будзе галоўным героем. Такія думкі, якія адразу ўзнікаюць, што ён там з'явіцца як які-небудзь настаўнік, напрыклад. Калі мы зыходзім з тых чутак, розных адсылак, спасылак, якія там па калеву мы зможам сабраць у інтэрнэце наконт гульні, што там пра гульню у нас што толькі адзін вялікі быў постер з медальёнам ці то ката, ці то рысі, незразумела. Вось, то ўсё наводзіць на тое, што галоўны героем гераіняй хутчэй за ўсё будзе Цыры у новай сазе. І хутчэй за ўсё Геральт там з'явіцца як які-небудзь настаўнік ці ментар, і ўсё будзе залежаць ад таго, які часавы перыяд будзе у гэтай гульні. Таму што там варыянтаў можа быць мора. Напрыклад, гэта можа быць прамы працяг трэцяй часткі, там, дзе Цыры, не ведаю, там пайшла зачыняць гэтыя самыя брамы, каб спыніць тую самую вялікую сцюжу, якая ішла на ўсе сусветы, напрыклад, і вось паказаць гэты перыяд. Ці там, карацей, варыянтаў насамрэч мільёны, як гэта можна ўсё разам сцянуць і куды там упхнуць Геральта, тым болей, што яны могуць сабе дазволіць адыходзіць ад канонаў, адыходзіць там, выдумляць новых персонажаў і новыя сусветы і ўсё гэта. Так што вось такая добрая навіна, што старыка і Герадотыча мы яшчэ убачым. Пытанне, конечно, наколькі ён там будзе адыгрываць хоць нейкую ролю, але я б насамрэч быў бы нават не расчараваны, калі б Геральта ў ёй і не было, таму што, як мне падаецца,
Ну тут я можа скажу нейкую крамолу зараз, але там пэўна свет, атмасфера, яны рабілі такую значную частку ўсяго таго, што прываблівала ў гэтай гульні. Хаця з іншага боку такі вельмі харызматычны галоўны персанаж, ён таксама важны, то бок 50 на 50, карацей, скажем так. Я думаю, з Цыры, калі Ну, гэта зразумела, гульня пра я Цыры, Мгм. горш дакладна не стане. Конечно, не стане. Там тым больш там вельмі шмат цікавых персонажаў яшчэ да Геральта, таму што ўсё ж такі пан Сапкоўскі добры пісьменнік, ён там прапісаў вельмі шмат цікавых адыёзных такіх чэлікаў, і тым болей хто чыталі кнігу, цудоўна ведаць, што кніга-то ў прынцыпе не тое, што каб пра Геральта ўсё, там ёсць вялікія часткі, якія зусім не пра яго, там і пра Цыры, і пра шмат закранаюцца іншых персонажаў, так што сказаць, што вось чацвёртам наступна абавязкова павінна быць пра Геральта, гэта, конечно же, так не павін, таму што там шмат каго. Я, дарэчы, пісаў, што я бы, напрыклад, з задавальненнем бы паглядзеў хаця бы як частку нейкія там, напрыклад, маладыя гады Весеміра, ведаеш, калі там свет яшчэ быў цалкам напоўнены гэтымі жудаснымі стварэннямі, Весемір малады з чырвоным носам са сваім яшчэ на світанку там развіцця гэтага вядзьмарства. Вось, мне падаецца, там таксама можна было бы цікава гэта ўсё паказаць. Капаць сапраўды ёсць куды. Вельмі капаць ёсць. Да, Без адзінае, ствараць. конечно, што вядомыя кінаробы накапалі, ўжо перакапалі гэта поле і ўздоўж і ўпоперак, і неяк усё толькі сапсавалі поле, як кажуць. Вось, тоже яны там намагаліся і перад гісторыю сусветаў пра сутыкненне сфераў распавесці, нейкае гаўна нарабілі, як он там нават не памятаю, спін-офф гэта называўся, Бладза, серыялы. Увогуле. Як он там гаўно гэта называлася. Паўз мяне прайшло. Карацей, карацей, мы да таго, што пра што распавесці там просто сядай і распавядай, і ўсё. А улічваючы, калі паглядзець, якія майстры пісалі сцэнарый, квесты, ўсё гэта прапісвалася, я думаю, што свет у надзейных руках і будзе вельмі нешта цікавае. Сапраўды так. Вельмі цікавае. Давай тады увогуле нас нейкі выпуск нейкіх добрых навінаў. Ніхто не абасраўся, лічы што. Здаецца, я вось гляжу зараз спіс, ніхто не абасраўся. Так? Добра, можа быць. Ёсць пытаннячкі там, конечно, далей. Пад канец там сапраўды не вельмі добрыя навіны, але працягнем з усім гэтым шыкоўным і добрым. Асабіста мне прыемнай навіной пра тое, што Hi-Fi Rush яна ўсё ж такі будзе жыць. Некалькі месяцаў таму Microsoft абвясціла о планах закрыцця студіі Xbox Tango Gameworks. Гэта адзіная была цалкам японская студыя у Microsoft, у якой і так, у прынцыпе, даволі хрэнова справы ідуць на японскім рынку. На ўсіх ідуць хрэнова, але на японскіх там яна прадаецца проста адзінкавымі экземплярамі, добра, не адзінкавымі, там сотнямі, не тысячамі дакладна ідзе лік на праданыя кансолі Xbox. Дык вось, некалькі месяцаў назад Microsoft вырашыла закрыць Tango Gameworks у рамках шэрагу мер па скарачэнні выдаткаў. Кампанія Tango Gameworks была вядома такімі назвамі гульняў, як Ghostwire Tokyo, The Evil Within і Hi-Fi Rush. Гэта такая апошняя гады, колькі 2 гады назад, яна, здаецца, выйшла. Ці не? Так. Так, можа, 1,5. 22 падаецца. Так, 1,5. Вось, гэта быў такі нечаканы хіт узроўня АА. Мы пра яго ўжо распавядалі ў відзіку не раз. Музыкальная гульня, рытм гульня. Калі табе трэба карацей усіх калаціць пад музыку, трапляць у нейкія біты і рабіць гэта ўсё на стылі пад такі цікавы рок. Часам такія вядомыя кампазіцыі
якія яны там закупілі. Дык вось тады было шмат незразумення, непаразумення таго, як Microsoft можа закрываць студыю, якая, здаецца, робіць, зрабіла класную гульню, усе гэта заўважылі, у яе шмат гулялі, і як мне падаецца, у яе ў геймпасе яе просто выкінулі ў геймпас без ніякага маркетинга, без нічога. Там дакладна было нашмат менш маркетинга, чым у параўнанні з гэтай, як называецца, Hellblade 2 Senua's Saga. Ты памятаеш про эту гульню, што яна выйшла нядаўна і што яна была супер-пупер, як лічылася там эксклюзівам. Усе чакалі. Ну так. Ну вось, яна там працягне, тая студыя, якая зрабіла Ninja Theory, працягне існаваць, а Tango Gameworks вырашылі закрыць. Я тады вельмі моцна ўзбудзіўся, мяне гэта несправядлівасць такая раз'юшыла. Цяпер жа стала на гэтым тыдні вядома, што Krafton Incorporated, тая кантора, выдавецтва, якое з'яўляецца выдаўцом мега-франшызы Players Unknown Battleground, у народзе больш вядомая як PUBG, гэта каралёўская бітва, якая там выйшла гадоў 6 таму, ці колькі там, і была даволі папулярнай. Вось, і у апошні час Krafton пашыраецца, шукае нейкія выхады на нейкія новыя рынкі, новыя рэгіёны, і таксама шукае новыя гульнявыя франшызы. І Krafton абвесціла, што набыла Tango Gameworks, а таксама інтэлектуальную ўласнасць у выглядзе Hi-Fi Rush, выратаваўшы каманду ад закрыцця. Krafton заяўляе, што мае намер падтрымліваць Tango ў далейшым развіцці Hi-Fi Rush, то бок, хутчэй за ўсё, з вялікай верагоднасцю мы ўбачым нейкі сіквел гэту гульні, ці ўбоквел, карацей, штосьці па Hi-Fi Rush мы яшчэ дакладна убачым. Аднак такія франшызы, як Ghostwire Tokyo і The Evil Within застаюцца ва ўласнасці Microsoft. Прынамсі, пакуль што. Незразумела, насамрэч, надоўга гэта ці ненадоўга, ці лягаюць яны ў нейкі архіў, і гадоў праз 10 мы зноў пабачым нейкія новыя гульні па гэтым франшызам, ці ўсё ж такі яны іх таксама камусьці прададуць. Магчыма, праз некалькі гадоў прададуць той же Krafton, калі ўсё добра пойдзе з Hi-Fi Rush, і каманду з Tango Gameworks чымсьці трэба будзе заняць. Таксама усе вось гэтыя гульні Tango Gameworks і Hi-Fi Rush, і The Evil Within, і Ghostwire Tokyo, яны застануцца даступнымі у каталозе Xbox і Game Pass, а таксама ў іншых магазинах, на якіх яны зараз з'яўляюцца. Гэта проста выдатна. Я лічу, што дзякуй Богу, што гэта скончылася так, таму што як таленавітых распрацоўшчыкаў трэба падтрымліваць. Microsoft гэта не ўмее. Будзем спадзявацца, што ў Krafton атрымаецца нейкім чынам раскрыць той патэнцыял, які ёсць у Hi-Fi Rush і у канторы Tango Gameworks. Вось, гэта тое, чым я вас хацеў ашчасціць. Пагуляйце ў Hi-Fi Rush, калі у вас ёсць хаця б Game Pass. Яна таго сапраўды вартая, незвычайная, такая даволі вясёлая гульня. Цікава, ці вылучыць яны пасля гэтага з геймпаса? Не, яна застаецца. Ну, добра, тады добра, хай застаецца. Можа быць, я калісьці яшчэ дапаўзу. Таму што ўвесь час, я толькі памятаю, там адзін кавалак бачыў, дык там, ты казаў, што там, тыпу, збольша рок-мелодыя, але ж там быў, напрыклад, Prodigy, і я такі, вау, ха-ха, гэта сур'ёзна. Я пад рок меў на ўвазе штосьці такое тэстастэронавае. Хутка, карацей, я зразумеў. Ну што, давайте перайдзем наступная адна таксама з найбуйнейшых навін на гэтым тыдні. Не столькі навін, колькі паказаў найбуйнейшых на гэтым тыдні. Паказалі ажно 30 хвілін геймплея другога сталкера. Тыпу, рэліза мы вам не дадзім, але геймплею пакажам. Прайшла маштабная прэзентацыя другого сталкера. Дарэчы, адразу скажу, што там 30 хвілін відэа, усе там можаце спакойна паглядзець, у тым сэнсе, што там яны гавораць у основном на украінскай усё відэа, так што,
звычайна калі ідуць такія Дэйв Дыары, ці як гэта правільна называецца, там усё на англійскай, і калі англійскай не ведаеш, ну як бы праблематычна гэта ўсё паглядзець, а тут як бы можна паглядзець і ўсё зразумееце. Вось падчас трансляцыі нам паказалі і буйныя фрагменты гульнявога працэсу з каментарыямі гэтых дзядзькаў, на што можна было такога ўзяць адтуль паглядзеўшы. На стварэнне сюжэтных ролікаў ім спатрэбілася ажно 3 гады. То бок у гэтым удзельнічалі абсалютна там усе супрацоўнікі студыі, і па выніку яны маюць ажно 3 гадзіны высокаякасных кат-сцэн з выкарыстаннем захопу руху. Ну, тыпу, гэта да халеры. Ну, насамрэч, я не ведаю, з чым гэта параўнаць 3 гадзіны. Это шмат. Ну, ты подумай про тое, што ось у цябе, напрыклад, гульня па праходжанні, у ёй ёсць нейкі кат-сцэны і гэсныя кат-сцэны з захопам руху на 3 гадзіны без перапынку. Бок нават калі у цябе там, ну, зразумела, што кат-сцэны там ёсць розныя ў залежнасці ад яго праходжання, ад розныя там фіналы, вось гэта ўсё, але ж сам факт таго, што ну так, ну гэта да халер, нават калі саміх кат-сцэн на тваім праходжанні будзе мала, гэта можа гаварыць пра тое, што там у прынцыпе шмат варыянтаў, дзе можна паглядзець розныя кат-сцэны, да, то бок такая вялікая разгалінаванасць усяго праходжання. У аснову аўтары паставілі, у аснову ўсёй гульні, усе распрацоўкі, ўсёй ідэі сталкера другога яны паставілі свабоду. То бок гульцы змогуць самі будаваць свой шлях, ісці на любы эксперымент і адчуваць сябе сапраўдным сталкерам нават па-за місіямі. То бок асноўная іх была ідэя ў тым, што Stalker 2 не павінна быць тыпу ось выключна ёсць сюжэтка, яна цікава, ўсё астатняе ты тыпу просто як дадаткова просто хочаш бегаеш, хочаш не бегаеш. Яны хацелі зрабіць так, каб па-за сюжэтам, па-за місіяй ты адчуваў сябе сталкерам. То бок ты адышоўшы ад асноўнай сюжэтнай місіі, ты мог знайсці там сабе вось гэта канкрэтна сталкераўскія прыгоды, да, то бок сталкераўскія праблемы, там хочаш з бандамі разбірайся, там хочаш просто там шукай гэтыя там розныя скарбы схаваныя. Ну, карацей, каб табе было чым у гэтым свеце заняцца, акрамя як праходзіць сюжэтку. За одно праходжанне вы ўсё ўбачыць все равно не зможаце, як бы вы не хацелі, таму што вось якраз такі вось гэта разгалінаванне сюжэту дае вялікія магчымасці, там за ўсё праходжанне можна будзе цалкам, так бы мовіць, змяніць бок, на якім вы будзеце, да, то бок пабываць на усіх баках барыкад, усіх там фракцый, бандаў, хто там кого там толькі няма. І, ну, як бы варыянтаў і часу, пэўна, на гэту гульню можна будзе змарнаваць просто там нейкая неймаверная колькасць. Калі улічыўшы старыя сталкеры, колькі ў іх гулялі і перагульвалі, колькі гадзін на іх марнавалі, я сабе уяўляю, колькі можна будзе змарнаваць на гульню такога памеру, там нешта каля 20 рэгіёнаў у прынцыпе. І зразумела, ой, яны там не супермаленечкія, што людзі ж ўсё ж такі колькі гадоў робяць, таму што ўжо нарабілі, дык нарабілі. Можна па геймплеі можна паглядзець, он там просто ідзе бясконцае просто это болото, що ўлева, што шэрае штосьці. Мяне вось больш за ўсё палохае, што яно будзе ўсё такое больш-менш нолькавае. Зразумела, што мы тут пабачылі зусім нешмат і адну лакацыю, гэта балота. Ну так. Але вось гэтая шэрасць, там на скрынах я памятаю нейкае такое чырвонае макавае поле, там нейкая хатка закінутая. Вось гэта ўсё. Ну, калі будзе нейкая разнастайнасць, так, паглядзець на штосьці рознае, то гэта супер. І вось у нас, дарэчы, у чаце сапраўды заўважылі, што апошняе метро выглядае лепш зараз. Ну, я не магу сказаць, што яно выглядае лепш, я дрэнна памятаю, як яно выглядае насамрэч. Ну вось. Гэта метро, якое на паверхні, так? Exodus, или як оно там называется. Халера, я ў яго не гуляў. Ну, але ж яно не надта старое, па праўдзе кажучы. Не, там добрая, яно добрая, прыгожая картинка, ніякіх пытанняў, сучасная, высокатэхналагічная. Ну, і насамрэч, калі выглядае лепш, ну, мы не ўсе лакацыі пабачылі, сапраўды. Там у метро Exodus
было дзе дзе паглядзець, і нейкія снежныя лакацыі, якія просто па змаўчанню выглядаюць лепш у любой гульне, як мне падаецца, калі правільна падысці зрабіць. Ну, у усялякім разе графічна я не скажу, што я тут уразіўся ад таго, што я пабачыў. Буду просто спадзявацца, што будзе больш разнастайнасці ў біёмах. Балоты, што ў гульнях у соусах, я ненавіджу балоты, што тут яны выглядаюць, ну, просто як балота. Такое нейкае шэрае, здаецца, не вельмі цікавае. Ну, чыста нашчадкі Міядзакі гульню рабілі. Разумееш, ну, тыпу, калі так падумаць, ну, гэта ўжо я не хачу апраўдваць гульню, але адкуль там узяцца іншым біёмам? Ну, тыпу, яны ж увесь час і ўсё адбываецца на адным і тым жа месцы, да? То бок там же не зробіш касмічную станцыю, там не зробіш фэнтэзійны свет. То бок там, што іх атачае, дык гэта балоты, шмат балотаў і разбураныя гарады. Той же узгадаць, калі першы сталкер, там нічога няма, там вось толькі вось гэта і ёсць, умоўна. Там толькі лес, поле, там якое-нибудь балота, тут разбіты будынак, там разбіты, там нейкі сарай, там нейкі хлеў, і тут нейкі там это самае, там кола агляду, вось гэта знакамітае, чарнобыльскае. То бок яны ўсё роўна, я думаю, што тут яны вельмі... Ну, яны гэта разумелі, што тыпу разнастайнасць павінна быць. І, ну, нейкія лакацыі, калі паглядзець, яны тыпу уражваюць. Асабліва вось той самы разбураны Чарнобыль, калі па ім пагуляць, я думаю, это вельмі атмасфернае месца будзе. Ну, тыпу, сабе ўявіць, вось гэта ўсё цішыня, ты ходзіш па гэтым разбураным горадзе, у цябе там, напрыклад, дома таксама цішыня, ночы, вось гэта ўся атмасфера, я думаю, што там можа быць даволі так, ну, я б сказаў, трымценна. Што вось гэта макавае поле, якое ты ўзгадаў, гэта адзіная лакацыя, якую, пэўна, я чакаю, я хачу ўбачыць. Вось зарабілі яны дакладна так жа, як на гэтым арце, ці не? Ну, што ў цябе за відэакартка? 1060 ці якая-то? Так. Яна задымілася, калі я глядзеў проста трэйлер. Нет, ну 3060. Ну, бок, я, конечно, я кажу нават не пра то, што я хачу ўбачыць усе гэтыя, усе прамяні, што ёсць у гэтай гульні, кожны праменчык, які там падае на лісточак травінку. Я больш пра саму атмасферу, таму што яе можна дасягнуць не абавязкова рэалістычнай графікай. Вось гэтыя ўсе арты я гляджу, ну, не ўсе, а вось некаторыя арты я гляджу, мяне ну, натхняюць, яны выглядаюць неяк вельмі так атмасферна. Калі ў іх атрымаецца перадаць гэту атмасферу, гэта будзе палова гульні, гэта 100%. Ну, то бок, калі яны гэта змогуць. Таму што там графічна можна недзе не дацягнуць. Геймплейна, ну, з геймплеем таксама ёсць, конечно, пытанне, што, тыпу, настолькі вялікі свет з 20 рэгіёнаў трэба нечым насыціць. І як бы, калі гэта будуць аднолькавыя нейкія прыкалдэсы, ну, у гульні могуць быць праблемы па праходжанні. Вось. Так, я яшчэ нешта хацеў, нейкую думку ў галаве трымаў і збіўся з гэтай думкі. Графічна метро, ну про што пісалі так, што тыпу метро лепшы Сталкер 2, чым Сталкер 2. Ну, тыпу, яна больш неяк нібыта развівае гэту ідэю. Ты на Сталкер 2 ён больш засяроджваецца, ведаеш, так лакальна ў нейкім адным месцы, а метро яна больш неяк так глобальна, яна можа дазволіла сабе і, як ты кажаш, і заснежаныя нейкія рэгіёны, і розныя маляўнічыя, там жа яны едуць праз усю умоўну там Расію, падаецца. Я цалкам не праходзіў, але, ну, то бок, у іх была магчымасць разнастаіць, да, атмасферу. Тут все ж таки ёсць свае нюансы, тому што як ты не малюй, але новага не прыдумаеш. Ну так, я тут нічога не змагу сказаць, таму што Exodus я, на жаль, не прайшоўшы, дарэчы, трэба яго неяк дадаць у які-небудзь спіс на праходжанне. А па тым, што мы пабачылі па Stalker 2, так, сапраўды ёсць трэйлер, якраз такі мы зараз яго вам паказваем, пра лакацыі і свет, як ён выглядае. Так, сапраўды тут ёсць шмат чаго іншага. Ва ўсялякім разе, карацей, трэба чакаць, засталося чакаць не так ужо і шмат, і калі ўжо пагуляем, тады можна рабіць нейкія высновы. Зараз гэта выглядае, ну, добра. Гэта не сказаць, што гэта нейка там ўсё, гэта здрада,
столькі гадоў рабілі, столькі адкладвалі, атрымалася нешта незразумелае. Выглядае цікава, месцамі прыгожа. Вось яны засяродзіліся падчас прэзентацыі на той лакацыі балота і гэтай царкве разбуранай. Магчыма, што добра, што паказалі і ўвесь астатні свет, таму што ён сапраўды больш багаты, чым тая адна лакацыя. Ну слухай, яны паказалі, як я зразумеў, балота і царкву, таму што гэта сам пачатак гульні. Яны не хацелі, пэўна, браць просто гульню з сярэдзіны там праходжання или паказваць усё, што ў іх там самае цікавае ёсць. Яны просто паказалі, вось так будзе пачынацца гульня. А потым яны выкінулі вось гэта вялікае там таксама там хвілін 4 на 5 відэа, дзе ўжо паказалі, што як бы спакуха, будуць не толькі балоты, будуць яшчэ вось гэта розныя месцы. Вось. В прынцыпе, мы ўбачылі, у мяне не было думак, тыпу, ой, што гэта за гаўно. Не, нармальна выглядае у сваім сетынгу. Нармальнае гаўно, нешта прыгожае. Нормальное гаўно, што гэта самае? Я уже трэці раз ем, нормально. Што там? Адзінае, што як я адразу мне кінулася ў вочы, што людзі таксама заўважылі, што з інтэрфейсам там нейкія такія. Выглядае, тыпу, welcome to my, там, 10-е. Нешта такое. Можа быць, гэта аддавалі нейкую пашану першаму сталкеру, але ўсё вось гэтыя планшеты, чорна-зялёныя колеры, нейкая шэрасці, нейкія шрифты, нейк там усё такое сабе. Калі шыра выглядае сапраўды неутульненька. Не на 2. Неутульненька, неяк так. В прынцыпе-то, што тут можна яшчэ дадаць? Там шмат зброі, можна будзе мадыфікаваць, там розныя абвагі, там ледзь не дадаеш нейкі там калі прыцэльчык новенькі на свой аўтамат, там уже па-іншаму сябе аўтамат паводзіць, і цяжэй, і нейкі там і аддачы, карацей, там людзі там прыклалі ўжо высілкі, каб, што можна цалкам аўтамат разумоўна разабраць і сабраць там зусім з розных частак. Вось. В прынцыпе, з гэтага большага, напэўна, і ўсё, што там у асноўным тако паказалі. І што чакаем 20 лістапада. Спадзяемся, што... Я не ведаю, ці будзеш ты гуляць у дзень рэліза? Геймпас хутчэй за ўсё вазьму. І наколькі я памятаю, лістапад там ужо спакайней, мяне Call of Duty не цікавіць асабліва. Што там яшчэ будзе, я насамрэч не памятаю. Гэта верасень зараз будзе такі вельмі злы на ўсё. Там і Рагнарёк выходзіць на Устыме, і Frostpunk другі, і Квідзіч, і карацей шмат цікавага будзе. Квідзіч, канешне, на першым месцы, зразумела. Мне падобна, што гэта жывы эфір, пішуць нам. Так, сапраўды, мы гэта ўсё запісалі загадзя і сядзім тут. Просто крутим. І як заўсёды мы дзве рэінкарнацыі Віталя, мяне не існуе насамрэч. І ўсё гэта даўно запісана. Містыфікацыя ідэалогіі даўно запісаны і агучаны адным і тым жа чалавекам. Гэта, канешне ж, вядома. Што, спадзяемся, што пераносаў на Stalker 2, як бы мы чакалі, не чакалі, не будзе. Ужо, але ж адбыўся, на жаль, перанос да гульні, пра якой мы аддаем шмат сваёй увагі, і ў як у відзіку, так і ў гульнявых навінах, так і ў тэлеграм-канале. Гэта Replaced, гэта кіберпанк ад беларускага распрацоўшчыка. Мы яшчэ шмат аддаем увагі, таму што гэта гульня сапраўды выглядае неяк нейкі просто прахадняк, неяк гульня, якую мы тыпу, гэта ж беларуская, таму мы будзем паказваць. Не, яна сапраўды выглядае ўражваючы. Гэта 2D, не 2D, а все ж таки там, пэўна, 2,5D, можа, не 3, 2,5D, таму што там персонаж можа яшчэ ў розных плоскасцях хадзіць. Гэта платформер, кіберпанк, ён выглядае вельмі кінематаграфічна, выглядае вельмі так атмасферна, і вось хлопцы яго доўга ўжо робяць, і на жаль, і перанос адбыўся рэліза чарговы раз ужо на 25-й год. Слухай, прабач, хвіліначку, а у іх была нейкая дата? Таму што я не памятаю, каб у іх была нейкая дата. Яны гаварылі пра 24-й год.
то бок рэліз павінен быў Мгм. быць у гэтым годзе. Справа ў тым, што яны ўжо пераносы гэтыя, ну ўжо тыпу як просто Іх раз ужо- на год, гэта ўжо Так святая сапраўды. справа ў людзей. Да, яны калі не перанеслі сваю гульню, ўжо нешта не так. Распачалі яны яе рабіць у 21 годзе. Спачатку сказалі, што будзе у 22-м. У 22-м, як мы ведаем, шмат што пайшло не па плане. Яны сказалі, спакуха будзе ў 23-м. Ну, зразумеў, як ты ўжо зразумеў, з 23-го такім чынам яна ўжо дапаўзла да рэліз на 25 год, калі таксама нічога не кажуць, ні нават там ні якая дэкада, просто вось 25 год. Але ж, конечно же, мы гэта ўсё будзем чакаць. Паказалі вялікі, як бы, каб крышачку супакоіць, каб крышачку наталіць нашу смагу да гэтага цікавага праекта. Яны сказалі, што па-першае, дэмка будзе на Gamescom 24, але, на жаль, ні я, ні Віталь туды пакуль не дабраліся, не даехалі, але ў Віталя яшчэ ёсць 3 дні, каб даехаць, таму што ён будзе ў Кёльне, у Германіі. Так што табе там, у прынцыпе, што там на аўтобусе ды паехаў. Вось. Там яны пакажуць дэмку, а тым, хто не трапіць, яны тады яшчэ абяцалі, што тым, хто не трапіць, тым яны пакажуць геймплей. Вось яны паказалі геймплей, 13-хвілінны, ўсё выглядае вельмі цікава. Цалкам я геймплей ўжо не глядзеў, таму што як бы мы тут не было... Ты куды знік? Ну, справа, пэўна. Ну, добра. Як бы мы тут не выглядалі блогерамі, але ж мы таксама ў першую чаргу яшчэ і геймеры, і не заўсёды хочацца таксама налавіць гэтых спойлераў, каб потым гуляць як дурань ты самы. Таму я, напрыклад, зараз з Вуконгам я не гляджу ўсе, там уже павылазілі уже 30 хвілін геймплея, там уже хутка уже і ты, як гэта в англійскай называецца, Walkthroughs, я не ведаю, там красиво праходжанне. Walkthrough, так. Walkthrough, вось, Walkthrough свае яны там уже павыкідвалі, ну, гэта я уже глядзець не буду, гэта уже перабор. Хаця, конечно, можа паглядзець, зарабіць нейкі не агляд, але такое міні-прэв'ю па прагледжаным такім, але я такой хрэню, пэўна, займацца не буду. Ось, 13 хвілін я паглядзеў вельмі, я скажу, вельмі так кінематаграфічна. Камера так увесь час туды-сюды набутаецца, бойкі там такія, бачна, што механіка такая ёсць, калі у платформерах там вораг, напрыклад, нейкім чынам цябе папярэджвае, што гэта будзе там, напрыклад, атака, ад якой трэба ухіляцца, ведаеш, там заграецца нешта жоўценькае. Ухіляцца можа быць, зразумела. Так, ці там заграецца нешта чырвоненькае, тады зразумела, што ад этой ты не ухілішся. А не, той, напрыклад, можна контратакаваць, а ад гэтай абавязкова трэба ухіляцца, таму што гэта моцны удар, ад яго ўжо не ухілішся. Ось гэта я падгледзеў. Там можна будзе біцца уручную, можна будзе страляцца. Там, правда, напісалі толькі з пісталету, але ж я спадзяюся, што дадуць паболей рознай зброі. Ну, вось бачыў, там жоўценькі толькі што загарэлася. Гэта як бы папярэджвала, што вось націсне там пэўную кнопку ці нейкую камбінацыю з кнопак, і тады ты зможаш адбіць. Гэта удар. Вось, баі будуць па душы прыхільнікам, як яны сказалі, серыі Бэтмен Архам. Я, на жаль, не гуляў ні ў аднаго Бэтмена. Нічога на гэты конт вам сказаць не магу. Вось, але ж паводле слоў дырэктара, які суправаджаў гэта самае відэа, 13 хвілін там распавядаў, ці Жданаў, ці неяк так там прозвішча, але гэта не самая важная інфармацыя. Вось гэты Бэтмен, ён як бы быў крыніцай натхнення ўсёй баёўкі. Вам трэба будзе змагацца з ворагамі, ухіляцца ад іх нападаў, прабіваць браню, контратакаваць і знішчаць сапернікаў з дапамогай, ён сказаў, пісталета. Спадзяюся, што вось там будзе нешта яшчэ. Ну, у прынцыпе, ўсё, нам толькі што і застаецца, што чакаць. Выйдзе ў 25-м годзе, выходзіць выключна на ПК і Xbox, такі эксклюзіў для Microsoft. І старонка з тым у Беларусі даступна. Ну і, конечно, нагадваю, што будзе у наяўнасці лакалізацыя мінімум тэкстаў на беларускую мову. Гэта таксама улічвайце. Вось, гэта ў нас пра рэплейстык. Як у нейкі момант мы дажылі да таго, што інды-гульні іх робяць, ну, там, 5 гадоў.
10 прыкладна. Успомні Hollow Knight, якая 10 існуе, ну, працяг Hollow Knight Silksong, які калісь там у 19-м годзе анансавалі, ці яшчэ раней. Зараз 24-й, і пра яе ні слуху, ні духу. І Replaced, нешта падобнае. Ну, яны хоць паказваюць, што мы жывыя. Вось, выйдзем крыху пазней, але вось нават гульня ёсць, глядзіце, мы не проста так нешта там праядаем грошы. Вось. Прычым, што грошы праядаюць яны не той, каб свае. Ну так, это грошы Microsoft, таму можна, у прынцыпе. Hollow Knight я ведаю, ім паказаць, што ў нас праца ідзе. Ну так. Hollow Knight я не ведаю, я думаю, яны добра зарабілі, напэўна, на продажах сваёй першай гульні, ну, сваёй гульні. І я думаю, што яны пэўны час могуць яшчэ пасядзець, хаця, ведаеш, ужо 24-й год на дварэ, а грошы маюць такую ўласцівасць скончвацца, як бы там усё добра не было. Вось. Ну, в прынцыпе, ўсё, гэта такі перанос, можна адразу давай тады яшчэ адзін пра яшчэ адзін перанос. Ну, таксама не такі ж, каб страшны перанос, да, таму што пра Kingdom Come Deliverance 2 гаварылі, што яна, ну, як бы ў 24-м павінна выйсці. Вось, але ж назвалі дакладную даты рэліза гэтай РПГ пра Богемію. Вось, і што можна сказаць, што гэта будзе люты 25-го. Бок не тое, каб пупер яны і перанеслі, да? Тыпу, там, калі гаварылі, што яна будзе недзе ў 24-м, не было зразумела, ці восень, ці зіма, а тут уже як бы яшчэ зіма, але ўжо толькі 25-е, так што, в прынцыпе, даволі блізка. Значит, 11 лютага 25 года чакаем Kingdom Come Deliverance 2. Спачатку ёсць, дарэчы, думка, што магчыма бы дату рэліза абвесцілі бы крыху пазней, але ж спачатку адбылася, як у нас зараз звычайна робіцца. Спачатку злілі гэтую інфармацыю, да, адбыўся зліў, некім чынам гэта інфармацыя прасачылася ў інтэрнэт, і тады ўжо распрацоўшчыкі вырашылі, што чаго ўжо цягнуць. Ты бачыў, да, срам, які паказваюць на экране. Да, ну заплюшчылі вочыкі, каму там нема 18. І, значыць, там і вырашылі распрацоўшчыкі, што ну чаго ўжо цягнуць это самае за кота за гэта самае, і там ўжо ўсё. Індырачка за яйкі, да, за яйцы. Ніхто не тлумачыў, што ну у людзей яйцы, а так яйкі. Ну я думаю, ну ок. Вельмі важная інфармацыя. Записывайся. Ну так. Ну ўсё, гісторыю Індыржыха чакаем. Цікавы момант, бедная Эвоуэт. Бедная Эвоуэт, хто памятае, мы мінулы раз таксама пра распавядалі ўжо і не раз згадвалі у відзіку гульнявых навінах, гэта РПГ ад Obsidian. Яна спачатку бедную пасунулі праз тое, што Stalker 2 перасунулі на лістапад, а яна павінна была выйсці недзе там у лістападзе, яе бедную перасунулі на люты, на 18 лютага. Ось, типу, ну все, тут зашмат у гульню, ось, не йди у люты, там нікого не буде, там посяді. А тут так, Warhorse Studios взяли да подклали порося. Овод выходит, яны ровненько за тыдзень. Да, іх, яны ж будуць падзяляць адзін той же рынок РПГ гульняў. Так што наступны крок, наступны ход за Evolved. А што з гэтым рабіць? Таму што зноў яны як бы... Ну, а там зноў нехта выбаўзе. Карацей, такая сабе непрыемная, я думаю, сітуацыя для распрацоўшчыкаў. Калі ты атрымліваеш сабе пад бок такога буйнога канкурэнта. Прычым, што даволі нечакана, што яны возьмуць і ў лютым яшчэ побач з табой там выпаўзуць. Вось, значыцца, перанос адбыўся 11 лютага. Чакаем на гульнявой выстаўцы Gamescom. Таксама пакажуць, яна там будзе ісці дзён 5, і пакажуць і дэмкі, і геймплей, так што будзе яшчэ шмат усякай рознай інфармацыі. Выйдзе гульня на асноўных платформах, у Беларусі, гадаю, на жаль, пакуль недаступна. Ну, адзначым, што яшчэ, дарэчы, 20-го ж, у аўторак,
калі выйдзе Wukong, адбудзецца яшчэ галоўная прэзентацыя з Gamescom. Пэўна, будзем уже яе стрыміць, як мы вырашылі. Будзем ці не будзем? Ну, калі атрымаецца, мы бы, конечно, хацелі. А яна у які час ідзе? Ну, там вечар, нармальны час, чалавечы. То бок, мы, конечно, не абяцаем, але мы будзем прыкладваць высілкі, каб вы паглядзелі гэту трансляцыю, гэта шоу разам з намі. Мне падаецца, там будзе нашмат болей усяго цікавага, чым на Summer Game Fest. Зноў ж такі, літаральна простое, што месцы туды каштуюць танней, то бок кітайскія мабільнікі там, конечно, будуць мець канкурэнтаў за месцы, да? І ўсё ж такі на Gamescom намагаюцца не ўсе месцы у паказе прадаваць за грошы, яны там нешта паказваюць тое, што яны лічаць цікавым, нейкіх мелкіх дробных распрацоўшчыкаў, так што в прынцыпе, ды і калі паглядзець па спісе, амаль што зараз выходзіць кожная навіна про любую буйную гульню, і там абавязковая інфармацыя, што будзе падрабязней, будзе шмат усяго на гэтым самым, на Gamescom. Так што там чакаецца шмат гульняў, якія можна паглядзець. Правда, не ўпэўнены, што ўсё гэта будзе адразу сабрана у адзін пачатак, які мы будзем ці не будзем трансляваць, але мы будзем на гэта спадзявацца. Не, пачатак, пэўна, патранслюем. Я зараз паглядзеў 20:00 па цэнтральна-еўрапейскаму летняму часу. Я ўвогуле нешта мяне... Гэта не ЮТК, не, гэта CEST. Ёсць GMT, которая гринвичская, па Лондоне, 00. Гэта CEST, гэта +2. Карацей, нешта яны перабаршчваюць з усімі гэтымі цэстамі, East, West. Так, я хочу сказаць, і з інцэстамі. Пуру-пуру-пум. Сапраўды. Вось, таму, пэўна, так, сапраўды пастрымім. Гэта будзе 8 вечара па еўрапейскаму, цябе будзе 9 вечара. Калі якія-небудзь там супер сямейна-пабытовыя справы нас не адцягнуць ад гэтага. Мы, конечно, будзем намагацца, таму што людзі мы дарослыя, самі разумееце, усякае можа быць, усякае можа здарыцца. А яшчэ на гэтым тыдні ізноў спачатку быў зліў, а потым толькі сказалі пра дату рэліза. Была аб'яўлена дата рэліза чарговага хіцяры Dragon Age, я па старэнцу ўсё яшчэ называю Dragon Age 4, але ж гэта Dragon Age The Wild Guard. Яны ўжо нават лічбу ўжо прыбралі, каб не саромецца. Мы не маем дачынення да нумарных частак Dragon Age, не кідайце ў нас камяні, таму што наша гульня канчаткова перастала быць падобна на Dragon Age. Ад Dragon Age тут засталася толькі назва і, собственно, як бы самі драконы. Все. Значит, адбылася, аб'явілі дату рэліза. Было вядома, што выйдзе увосені, значит, 24 года, выйдзе 31 кастрычніка гэтага года на асноўных платформах. Адразу скажу, што ў Беларусі будзе недаступна, а ў Польшчы ажно 270 злотых. Так што рыхтуйце свае пенёнзы, калі хочаце у гэта пагуляць. Значит, што хочется адзначыць, я паглядзеў гэты трэйлер, я не задаволены. Ну, я літаральна просто гляджу, і у мяне пытаюць, што гэта за мульцік? Чаму тут такая анімацыя, як для падлеткаў, тыпу нейкі Overwatch, я не ведаю, што гэта такое. Я не ведаю нават, як на гэта рэагаваць. Я просто разумею, што гэта не для мяне яе робіць. Ты гуляў першы Dragon Age, і табе падабалася? Я такі, так, яны такі, пайшоў нахер. Тыпу такого, все. Мне вельмі не падабаецца вось гэта мульцяшнасць, месцамі ажно карыкатурная, вось як тут, ты просто глядзіш нейкі мульцік чарговы, сучасны пра нешта. Далей там ёсць інфармацыя, што, па-першае, нельга будзе кіраваць супраційцамі. Все, забудьце пра гэта. То бок партыйны РПГ, гэта больш не партыйны РПГ. То бок ты кіруеш толькі сабой. Стоп, от на гэтым кадры, калі ласачка, верніце, да...
это самое. Так, я таксама хацеў спыніцца. Вот. Ну. На гэтым моманце ў інтэрнэце адзначылі, па-першае, чаму Адсутнасць трэцяга хаця б памеру. адсутнасць трэцяга памеру добра, на тое, што ў Е2 нацысачнікі, гэта ўжо цікава. У сэнсе Ну, гэта, ну, я не ведаю, я гэта не заўважыў, я потым думаю, чаму ў Е2 гэтых станіка, я такі, в сэнсе, гэта ж проста... Ты маеш на ўвазе, што яшчэ на жываце? Ну так, ну гэта просто жарт, конечно, ўсё выглядае так, што яна тыпу ў двух станіках. Па-другое, там для фанату трэба адзначыць, што ў ее на галаве была корона, гэта Морыган, дарэчы, для зноў-такі. Ты ж не гуляў? Не. Я зразумеў. Пачынаў, але... У першай частцы была вельмі каларытная такая дзяўчына Морыган, яна вельмі каму шмат спадабалася, яе ўсе падлеткі рамансілі і снілі ў сваіх палюцыйных снах. Усе ты гэта ў першую чаргу пра сябе. Так. Вось, яна такая была вельмі харызматычная, і яе працягнулі, скажем так, праз усе часткі, яе сюжэтную гісторыю. У яе была маці Флемет, вядомая вядзьмарка, чараўніца, якая магла пераўтварацца там ледзь не ў дракона, яна там, ну, карацей, там навыдумлялі будь здароў. Дык вось гэта якраз такі маска, ці корона, ці гэта як дыадэма нейкая на галаве. Яе заўсёды насіла якраз такі Флемет, яе маці гэтай Морыган. А Флемет расціла Морыган для таго, каб у яе перасяліцца. Ну, так рабіла, ну, тыпу, вырошчвае сабе дачку і перасяляецца ў яе, і так яна жыве ўсё сваё жыццё. Ну, тыпу, так, бессмяротная. Вось. І яна хацела яе перарадзіцца, я не памятаю, кажуць, што, падаецца, у інквізіцыі, я так і не дапрайшоў да канца гэта тьфу-тьфу-тьфу. Там нейкі адбыўся сюжэтны момант, які гаворыць пра тое, што Флемет ужо не можа пасяліцца ўнутры Морыган, але мы бачым Морыган у гэтай дыадэме ад Флемет. То бок некалькі варыянтаў, ці Морыган замакрыла матку і апранула яе дыадэму, ці матка ўсё ж такі ўлезла ў цела сваёй дачкі і спакойна апранула гэту дыадэму. Вось, такіх вам крыху... Бачыш, вас не чакаю гульню, хаю гульню, а дагэтуль усё вось гэтыя дробязі, это ўсё праз першую частку. Другую больш-менш пацярпелі, трэцюю зусім аплявалі, а ўсё роўна дагэтуль цягнем усе гэтыя моманты, што робіцца. Дыкі што я гарыў, малёўка гаўно. Усё. Нешта ж хацеў яшчэ сказаць. Так можа гульня будзе добрая, што ты гэтай малёўкі? Што пачаў? Якое добрае, ніякіх добрых гуляў, адставіць. Гуляць за сапартыцаў нельга, все, гэта не камандная, не партыйная РПГ. Колькасць сапартыцаў паменшылі да 3, то бок да 2, вас усяго у 3 можа бегаць. І знікла самае, гэта я за што любіў вельмі першую частку, гэта стратэгічная камера. То бок нам кажуць пра тое, што ну все, забудь. Стратэгічная камера выгляд зверху. Выгляд зверху. У першай частцы вельмі часта гэтым карыстаешся, таму што там же было вельмі цікава, там можна было наладзіць кожнага персонажа. То бок цябе у партыі 4 чэбзіка, ну ты плюс 3, і ты кожнаму прапісваеш лісні алгарытмы. То бок там пішаш, у гэтага чэбзіка там здароўе менш 50, тады там выклікаць, там выпіць шклянку здароўя, ці скаставаць іх хіл, ці ну там ці абараняць у выпадку такім-то абараняць гэтага. І ты выбудоўваеш гэту алгарытмічную сетку, каб усе твои персонажы ведалі, як сябе паводзіць у любы момант. Там, каб табе не было такого, што ты сядзіш і за кожнага нешта робіш, і ўсё, ты ажно адчуваеш, што гэта твоя каманда, ты адчуваеш ледзь не такое нейкае паглыбленне ў тое, што усе твае вось гэтыя чэбзікі з твоей партыі, яны ўжо нібыта дзейнічаюць самастойна, яны нібыта дзейнічаюць разам з табой, яны нібыта могуць самі думаць і нібыта там у залежнасці ад сітуацыі сябе па-рознаму паводзіць. Гэта кайфова, гэта класна, у партыйных РПГ гэта вельмі адчуваецца. Гэта ўсё нішчылі з выхадам кожнай часткі, гэтага рабілася ўсё менш. Там у трэцяй інквізіцыі там у лезе засталося умоўна 2-3 варыянты гэтага, што там некага наладкі персонажа, і ўсё. Карацей, у 4-й гэтым Уэлгвардзе нічога не будзе, сапартыцамі кіраваць нельга,
стратэгічнага плана не будзе. Што там будзе, ну я ўжо ўпэўнены, што не будзе ніякага наладкі гэтых персонажаў, да, гэтай самай алгарытмічнай. Усё ператварае, ну ўсё ідзе да таго, што гэта проста будзе экшн RPG, як это правильно называецца, для кансолі, таму што яшчэ па другой частцы распрацоўшчыкі зразумелі, што гэта вельмі, ну яны карацей узялі накірунак на кансоль, то бок гэта павінен быць нейкі экшончык, за які ты сеў за свой кантролер, там б'ешся, не адцягваеш увагу ні на што, сюжэтныя гісторыі, ты такі там у ёй кайфовы, просто б'ешся. Ну карацей, яны просто акузвалююць і пераўтвараюць вялікую RPG у ну вось такой вось. Ну так, сапраўды ты вось усё, што ты апісаў, гэта крокі да таго, каб спрасціць гульню. І пэўна, і гэты візуальны стыль, ён таксама павінен падмацаваць вось гэтую спробу нейкае, можа, новае пакаленне маладых геймераў, так. якіх там клятых зумераў, разумееш? Ці што? Яны лічаць, што там толькі дурні зараз выйграюць. Ну, карацей, можа, больш нейкую шырокую аўдыторыю хочуць зачапіць, але Ну, як гэта- паказвае прыклад Baldur's Gate 3, ты можаш рабіць трэба Складаную проста гульню. рабіць добрую гульню. І складаную, і так. вось дзе усіх 4 гэтых герояў ты павінен там нейкім чынам кіраваць падчас бойкі, а тут ну, Мгм. дзіўныя змены. Вельмі Там нават такія я, калі страшныя. заходжу, я гляджу на гэты спел-бар, ну, там, дзе тых іконак адной магіі, мне страшна робіцца. У мяне пытанне, навошта на першым узроўні мага даваць адразу 30 гэтых спелаў. Дайце разабрацца, пачакайце, таго што адразу. А яны не саромечся. На табе 30-ку. Толькі ты пачаў хоць крыху там 1-2. Вось выберы з 50 яшчэ 2. 50 выбер яшчэ. Ты што ж вы робіце-то, людзі? Ну, Ой. так. Настолькі як бы ставяцца лёгка. І бачыш, і продажы нармальныя, і ўсё добра. Дык можа справа не ў гэтых самых. Я кажу, справа была не ў бабіне. Ой, Так і што, ты будзеш па выніку браць яе на рэлізе пэўна. бясплатна? Так? Я думаю, што да, гэта, разумееш, я нават гуляў у 4-й інквізіцыю, вось гаўном, не, даруйце. Не, яна не. Там месцамі я адчуваў вайбы Dragon Age. Месцамі я адчуваў нешта такое Dragon Age-аўскае, нешта вось гэтых пра вартавых, пра нешта такое нешта было ў інквізіцыі. Але вось там гэта была, що, даруйце слово, драчыльня з ресурсамі, там з квестамі, там такі MMORPG, там такі Genshin Impact нейкі, што просто, ну, типу, нейкіх сілаў не хапае, каб яе дапрайсці. Ты просто тонеш у мільёнах аднолькавых квестах па збору ресурсаў, па збору нейкіх каменьчыкаў, нечаму такому. Карацей, я думаю, що, ну, ці, можа быць, не адразу. Ну, ведаеш, пачакаю нейкую там зніжку ці нешта такое, таму што, але, ну, паглядзець трэба будзе, але я адчуваю, што я буду з такім дэбафам да яе падыходзіць, ведаеш, типу, ну, яна павінна быць вельмі такой добрай, каб мяне пераўпэўніць у тым, што яна не такая, ну, я вельмі суб'ектыўна буду падыходзіць да яе. Што ты за гоначкі ты ўключыў? Там у чаце пішуць, што нагадвае чамусь Dragon Age, гэта новае нагадвае апошні Need for Speed. Ось. Это сваёй каляровасцю. Ну, Unbound. Ну, зразумела, на каго гэта накіравана. Ну, типу, усе гэты яскравыя колеры, усе гэты трекі, yeomans, colors, graffitis, you know, вот это ўсё, і ўсе зразумела, што дзяды такія, што гэта? У мяне эпілепсія, і памёр з экранаў. Здорово. А што там, это самае... Так, можа, што з чаціка там? Ты ж казаў, што мы будзем гаварыць, але іншы раз будзем звяртаць увагу на чатик. Што там у чаце народ гаворыць? Гаворыць привет. Здорово. Так, ну я сачу, зразумеў. ну так, ёсць па заўвагі слушныя часам, і заўважаю, што нават добра, што
У Беларусі па выніку Dragon Age Inquisition Аригана піша недаступная. Калі яны не хочуць мои грошы, то ну, іх праблемы. Я думаю, што сапраўды ты ж будзеш браць, атрымоўваецца не у Беларусі праз іншыя хады. Ну як бы у Беларусі, але не ў Беларусі. Ну што, давай перайдзем да апошняя, да? Так, апошняя гульнявая навіна. Значит, я вельмі чакаю, я думаю, што ты, хто сочыць за візікам, я вам усе ўжо вушы ўжо прожужэў пра свой Black Myth Wukong. Ніхто яго, пэўна, так не чакае, як я чакаю. Значит, 20 числа выходзіць Black Myth Wukong. Нагадаю, гэта у нас такая вялікая RPG-шка, экшн-RPG па вядомым у Кітаі там іх апавяданні, паляванне, вандроўка на захад. Вось пра цара караля малпаў. Значит, гульню ўжо дагэтуль раздалі ключкі, зразумела, што буйныя нейкія там выдавецтвы гульнявыя ўжо там журналюгі пагулялі. Адзінае, што раздавалі ключкі толькі на ПК. Такая цікавая заўвага, не ведаю, з чым гэта звязана, чаму што яму PlayStation кашуць наклалі ці што, але факт такі, што раздалі толькі ПК-версіі. Ну слухай, тут журналіст, прабач, я тебе перабіў пра тое, што я чытаў усялякія гэта інсінуацыі, што улічваючы, што Wukong адклалі выпуск на баксе, на Xbox, таму што да Series S не могуць аптымізаваць да таго ўзроўня, які ім падабаецца, то ёсць верагоднасць, што і на PlayStation 5 у яе будуць нейкія такія нюансы, якія яны не хочуць паказваць да рэліза. Не ведаю, ці яна будзе неяк задаўнгрэнджана. Хацелі за гэты тыдзень паспець, за 2 тыдні паспець яе выправіць. Не ведаю, што там будзе. Не наеўся, не наліжышся, як кажуць. Я думаю, што калі яны бачаць свае праблемы тэхнічныя, гэта значыць, што за 2 тыдні ты іх не вырашыш, да? Ну, так. Гэта нейкія не дробныя моманты, таму што дробныя моманты могуць вам і дараваць. Вось, а значыць, там нешта даволі сур'ёзнае. Ну, але ж гэта калі праблема тэхнічная, а не праз нейкую там, не ведаю, нейкую іншую канспіралагічную ідэю ці там маркетынгавую тэорыю якую-небудзь. Яны вырашылі, што спачатку трэба даць клятым ПКшнікам, а потым ужо паважаным плейстейшнікам пагуляцца. Значит, ПКшнікі пагулялі, паглядзелі, выдалі адзнакі вышэй там па іх гэтых крытэрыях вышэй там 80. Тыпу яна цікавая, прыгожая, там разнастайная, эпічная, вось гэта ўсё, але ёсць тэхнічныя, кажуць, тэхнічныя шакаладкі адбываюцца ў гульні. Ёсць нават на магутных картках, там і RTX 4080 і 4090 там бываюць прасадкі. Я думаю, ты, дарэчы, я бачыў, што ты пампаваў сабе гэты Benchmark Tools Wukong, хто не ведае, гэта яны перад рэлізам у Steam выпусцілі такую праграмку Tools, это што інструмент для таго, каб вы маглі праверыць сваю сістэму на тое, наколькі яна зможа справіцца з гульнёй. Вось у мяне, напрыклад, у мяне показала высокія. На высокіх у мяне комфортныя фіпісы. Тыпу я магу паставіць рэалізм, там самы высокі ўзровень, але ў мяне тады там можа падаць да 25, напрыклад, там фіпісаў, а гэта ўжо, ну, уже тыпу бачна ўжо пачынаецца крыху разрыў, таму комфортныя там пад 60 фіпісу, там ад 50 до 60 паказвае на высокім узроўні. Што ў цябе на тваім гэтым міні-ПК? Насамрэч не памятаю, таму што я паглядзеў, ну, ідзе, добра. Мяне там больш засмуціла, што я не зразумеў, а як там адключыць у наладах DLSS гэты, таму што хацелася неяк замерыць як-то сырую прадукцыйнасць, а не вось гэтыя ўсе паляпшалкі. Там же ёсць. Ну так, але там ёсць нешта, ты можаш не адключыць, ты пераключаеш там TSS, FSR, а я ў гэтым слаба разбіраюся. Я ведаю, што FSR там вышэй ёсць это самае адключыць цалкам. Я бачыў, я адключаў. Вось гэта пэўна простое, што я паставіў польскую мову у наладах усёй гэтай штукі. Ну можа быць. Усё можа быць. Ну вось і пішуць, што добрае, ўсё добра, але вось гэтыя тэхнічныя шакаладкі і
іншыя заўважаюць, што нібыта месцамі нуднавата можа быць, заблытаныя лакацыі, да, типа, што не так там усё проста, і што не такія разнастайныя самі мобы, то бок калі босаў шмат, яны разнастайныя, там просто процьма іх розных абсалютна, то самі мобы, то бок звычайныя ворагі, з якімі вы б'еце, яны тыпу там не самыя разнастайныя і паўтараюцца. Ой, я вось вельмі баюсь, я не ведаю, што мне рабіць, браць я на рэлізе ці не браць, але я вельмі баюся, што яна мяне задушніць. Я просто гляжу, і мне падаецца, што мне будзе душна гуляць. Ну, што яна не будзе для мяне разнастайнай. Ну, карацей, я не ведаю, ці яна мне спадабаецца. Вельмі незразумела. Ну, я конечно, уже ўзяў, і мяне гэтыя не пужаюць гэтыя журналюгі, гэтыя продажная прэса это. Вось, я ўпэўнены, што калі яна хаця бы будзе эпічнай, гэта ўсё для мяне цалкам перакрые. Ну, то бок, калі яна будзе вось распавядаць нейкую вялікую там эпічную гісторыю, і я яе ўбачу на свае ўласныя вочы, тады там нейкія тэхнічныя, гэта мяне ніколі не пужала. Я ўвогуле, у прынцыпе, тэхнічныя там нейкія прыкалдэсы ніколі не разглядаў як нейкі дэбаф да гульні. Да і бог, да хрэн, я магу паставіць сабе там медіумы, лайт, это самае. Конечно, калі там зусім нешта там уже не вываливаецца, да, калі там зусім уже праз тэкстуры не ляціш уніз кожны раз, калі у тебя сейвы не лятуць, калі у тебя там усё не гарыць, тады, конечно, можна сказаць, не, ну гэта уже хлопцы уже нешта баршча наварылі. А так, тыпу, калі нешта нейкія там фрызікі, я зніжу якасці да камфортнай, мне ўсё будзе добра, таму гэта такое. Галоўнае, каб яна была ўнутры насычаная, і вось было вось сеў і кайфуеш. Вось такое я сабе хачу. Тое, што можа задушніць, тое можа быць. Агляд нейкі гейм-ранкс, я гляжу, тут перыядычна статары просто такі, ну вось, падвісае картинка на гэтым самым гульнявая. Сапраўды даволі часта. І хутчэй за ўсё гэта, ну, тыпу журналіст, у яго, ну, пэўна, не самы слабы ПК павінен быць. Ну, я думаю, что так, калі ты робіш агляды на сучаснай гульні, у цябе павінен быць, ну, хаця бы там, да, не то самае, не печка нейкая, ну, а нешта добрае. Ну, вось, і адзінае, што, ну, гэты жарт, я думаю, хто глядзеў сёння тэлеграм-відзік, убачылі, тут не жарт, ну, это... Не будем мы супер сур'ёзна гэту тэму разбіраць, але ж там адзін з аглядаў паказалі, што, ну, тыпу, была прэтэнзія да гульні ў інклюзіўнасці, вось гэта ўсё. Гэта не прыкалдэц был? Не, я знайшоў агляд на гэтым сайце, і там сапраўды аўтар ці аўтарка, я не ведаю, і пісал, што там жонаненавісная гульня. А што за сайт? Слухай, я уже, напэўна, не знайду. Там ранкер нейкі, стрэнд-ранкер. Карацейненькая лухта, можна не звяртаць увай. Ну, вось, ну, але ж ім даслалі ключык, і яна пагуляла загадзя, яна напісала, і ці ён, даруйце, я не самае. Быў напісаны агляд, і ўсё, то бок... Не нейкія ж зусім уже падкустовыя выпаўзні, да? Ну, слухай, магчыма, для іх аўдыторыі гэта важна, для вось гэтага рэсурса, для якога яны... рабіўся. Так, і прычым гэта быў такі прям мінус, да, типу, мінус гульні, за які тыпу знялі бал. Ну, слухай, я скажу просто, што існуе шмат іншых адэкватных рэсурсаў, і там звяртаць моцна увагу на такого кшталту. Карацей, не, тут разумееш, тут же сама не да самой інклюзіўнасці, там, ці як ты там яшчэ па-іншаму, інклюзіўнасці, diversity. Да, гэта і мы гэта там не суджаем, это іншае пытанне. Просто такі сидзіш, так, пачакайце, гэта гульня пра караля малпаў, так? У фэнтэзійным свеце, дзе тыпу, ну, в прынцыпе, любое стварэнне, оно в прынцыпе выдуманае, і ты такі, ну, тыпу, а да чаго можна было там, тыпу, дакалупацца? Пасля гэта я палез пачытаў агляды, там, ну, аўтар піша, што распрацоўшчыкі выказваліся кепска пра жанчын, што нешта там, ну, нібыта, я не ведаю, можа яны выказваліся, можа сапраўды на там нейкую агідныя рэчы, якія пісалі, але я думаю, калі бы напісалі такія агідныя рэчы, мы бы пра гэта ведалі, таму што да такіх гульняў, калі ну, з'яўляюцца падобныя нейкія інфанагоды, яны даволі хутка працякаюць ва ўсе галоўныя асноўныя
СМі, і мы бы гэта пэўна ўсё ж таки бачылі, але я такого нешта на сваёй памяці не памятаю, каб нехта пра нешта такое гаварыў, але я магу, конечно, памыляцца. Але ж што дзіўныя часы мы з вами жывем. Вінстон Чэрчыль прапануе мне, я так разумею, мне ўсё, што перад тым як набываць гульню, узяць пробнік у бясплатнай краме, пагуляцца. Але праблема такіх пробнікаў, што потым калі ты нагуляеш ужо некаторы час, там гадзін 7, і такі зразумеў, што добра, мне гэта спадавалася, я буду праходзіць далей, то потым трэба набываць яе, і потым зноў жа гэта 7 гадзін праходзіць, і я ўжо пэўна гэта не асілю, таму што я звычайна не перапраходжу гульню, яшчэ раз пачаць з нуля гэта цяжкавата даволі. Вось, таму тут ці браць адразу гуляць, ці не ведаю, што рабіць насамрэч. Ну, для мяне, мне падаецца, як бы варта. Але так, мяне падаецца, што можа што можа выратаваць вось гэта разнастайнасць у босах, што сапраўды тут ёсць нейкія такія, глядзіш, цікавае. Другое пытанне, наколькі часта гэтыя босы і наколькі доўгая гульня, калі там якіх-небудзь 50 гадзін. Я вас наадварот баюся, каб яны не Я баюся, каб яна не пераўтварылася ў босс-файт. Ведаеш, тыпу, што там толькі адны босы і будуць, што больш там нічога не будзе. Як бы таксама так і будзе, чакай, а што там яшчэ можа быць? У сэнсе, а хадзіць. Не, ты будзеш хадзіць паміж босамі. З пакойчыкаў у пакойчык. Так. Для гэтага ў мяне, калі я хачу замарочвацца з босамі, і ўсё для гэта існуе Dark Souls які-небудзь, калі ласка. Хадзі, яшчэ Колосус ёсць жа такая гульня, там толькі падаецца з босамі. Даруйце, там толькі з босамі біцца і трэба, як там называется Колосус, Shadow of the Colossus. Бегаеш по полю. Так, шукаеш босса і б'еш сізі. Вось, па гульнях я думаю, што, в прынцыпе-то, па галоўных нешта мы з табой і прайшліся. Так. Пэўна так, пэўна ўсё, што я хацеў сказаць пра гульня. Мы нічога не прапусцілі. Шмат, конечно, што яшчэ там было, але... пра Дум я не паспеў падрыхтавацца. Таму, калі ты толькі можаш... А што там з Думом? Там падрабязнасці пра яго нейкія былі. Я паняцця не маю. На тыдні, добра. Я... Я так разумею, у нас з табой зараз рассинхрон. Пра медыа, слухаем цябе уважліва. Рассинхрон у нас з табой зараз, да? Можа быць. Добра, тады я пачну гаварыць, а далей паглядзім, як будзе. Карацей, з не самых добрых навінаў, калі вы памятаеце, некалькі месяцаў таму, здаецца, памёр Мэцью Пэры. Гэта зорка серыяла вядомага «Сябры», а таксама такога кінца, як 9 ярдаў, калі вы памятаеце, яшчэ было такое добрае, вясёлае, смешнае кінцо з ім і Брусам Уілісам. Дык вось, вядучы справу, крыху ўзнікла падрабязнасцей таго, што ўсё ж таки там адбывалася, і нават, здаецца, знайшлі вінаватых. Знайшлі тых, хто вінаваты ў смерці Мэцью Пэры. У першую чаргу гэта кетамін, у другую гэта дактары, якія спрабавалі на залежнасці Мэцью Пэры нажыцца. Вядучы справу аб смерці акцёра пракурор Мартін Эстрада выставіў вінавачванні 5 людзям. 3 з іх, наркадылер і 2 лекараў, былі затрыманы 15 жніўня. Таксама апроч наркадылера 2 лекараў не затрыманы, а абвінавачанні выстаўлены, наколькі я памятаю, асістэнту, памочніку Мэцью Пэры і яшчэ камусьці, не памятаю каму. Дактары зараблялі на залежнасці акцёра Мэцью Пэры ад кетаміны, прадаючы прэпарат па цане ў дзясяткі разоў даражэй за намінальную. Я б нават сказаў, што не ў дзясяткі, а часам і ў сотні разоў даражэй за намінальную. Гэта прымусіла зорку тэлесерыяла «Сябры» звярнуцца да вулічных наркадылераў, што яго па выніку і забіла. Лекары карысталіся слабасцю Пэры дзеля заробку, ведаючы, што паступаюць няправільна. Так заявіў
пракурор. Акцёр, паводле слоў эстрады, звярнуўся да двух гэтых людзей пасля таго, як яго пастаянныя медыкі, якія лечаць увесь час, лячылі увесь час Мэцю Пэры, адмовіліся даваць яму кетамін у вялікіх колькасцях. Затрыманых дактароў клічуць Сальвадор Пласенсія і Марк Чавес. Толькі адзін Чавес пагадзіўся прызнаць сябе вінаватым у змове з мэтай распаўсюджвання кетаміну. Аднойчы Пэры аддаў $2000 за флянец кетаміну, які абышоўся пасярэдніку ўсяго ў $12. Адзін з двух затрыманых лекараў пісаў іншаму пра Пэры наступнае: «Мне цікава, як шмат гатовы плаціць гэты прыдурак». У выніку акцёр адмовіўся ад паслуг гэтых пасярэднікаў і праз свайго памагатага Кеннета Івамаса выйшаў на вулічных гандляроў наркотыкамі. Згодна з пазіцыяй пракуратуры, у дзень смерці Пэры атрымаў некалькі ін'екцый прэпарата ад свайго памочніка. Па словах эстрады, той прызнаў абвінавачванні. Затрыманага наркадылера клічуць Джасмін Санха, яе пракуратура называе каралевай кетаміну. То бок Мэцью Пэры стаў закладнікам сваёй залежнасці ад кетаміну, ад легальнага наркотыка і ад сістэмы аховы здароўя США, таму што там дактары могуць выпісваць за вялікія грошы гэтыя наркотыкі залежным людзям, а кетамін з 2019 года, здаецца, у выглядзе, дарэчы, назальнага спрэя, ён адобраны для выкарыстання супраць усякіх не эпідэмій, не пандэмій, як дэпрэсій у такіх людзей з такімі разладамі. І у Пэры гэтая залежнасць ад кетаміну была, яго сапраўдныя нармалёвыя дактары адмаўляліся яму даваць, таму што яны бачылі гэтую залежнасць, адмаўляліся даваць рэцэпты, адмаўляліся даваць кетамін. Ён знайшоў нячыстых на руку дактароў, тыя у 100-200 разоў даражэй за намінал прадавалі яму гэты кетамін, таму што зорка, ён можа сабе гэта дазволіць, там 2-3 тысячы баксаў за кетамін заплаціць. І па выніку, калі Пэры зразумеў, што ім карыстаюцца, што з яго робяць дурня, то ён вырашыў направіцца да зусім цёмнай стараны распаўсюда гэтых наркотыкаў, звярнуўся да наркадылершы цераз таксама усялякіх там пасярэднікаў, цераз свайго памочніка, і гэты памочнік рабіў яму ін'екцыі кетаміна. І ў адзін з вечароў зрабіў іх зашмат, таму што не меў, в прынцыпе, такой правільнага досведу, прытым гэта быў кетамін ад наркадылераў. Незразумела, што там увогуле з дазіроўкай, але вось 3 чалавекі затрыманыя, 5 выстаўлены абвінавачванні, а Мэцю Пэры ўжо не вернеш. Вельмі шкада акцёра, які шмат часу правёў у бойцы з усялякага кшталту залежнасцямі, але па выніку яны яго ўсё ж такі нагналі і ўсё ж такі яму жыцця не далі. Вось, калі вас цікавіла, мяне прынамсі гэта цікавіла, таму што сябры для мяне гэта такі даволі знакавы серыял, за якім я шмат часу бавіў. І вельмі шкада, што з Пэры па выніку сталася так, як сталася. Якія у гэтага будуць далейшыя наступствы? Хутчэй за ўсё, гэтых людзей частку з іх асудзяць, частку пасадзяць на вялікія тэрміны, частку на больш-меншыя тэрміны. Хтосьці, магчыма, зможа нейкім чынам там адкупіцца з дапамогай дасведчаных юрыстаў, якія выцягнуць яго з турэмных срокаў. Але наўрад ці гэта нейкім чынам моцна будзе мець нейкі моцны ўплыў на тое, як усе вось гэтыя наркотыкі, легальныя наркотыкі у Амерыцы, да і ў шмат якіх іншых краінах выкарыстоўваюцца для лячэння дэпрэсіі і ўсялякіх псіхічных іншых разладаў. Вось. Гэта, в прынцыпе, ўсё, што я хацеў сказаць. Што я магу сказаць? Гэта, конечно, все добра, але галоўна, не трэба ні ў якім разе здымаць чалавека адказнасць за тое, што гэта было яго жыццё, это была яго залежнасць, і там
дзе ён купляў, ці ён купляў легальна, ці нелегальна, ці нехта яму там ужываў іх ён. Ну так, зразумела, з залежнасцямі складана аднаму, калі ты жывеш адзін, нейкім чынам змагацца, калі вакол цябе няма тым, каму ты давяраеш, і хто можа нейкім чынам табе ў гэтым дапамагчы, і у кім ты, у прынцыпе, можаш знайсці нейкі паратунак ад усяго гэтага, нейкім чынам сваю увагу на нешта пераключыць, і гэта ўжо, пэўна, сіндром зорак, іх вось гэта складанасць у стасунках і немагчымасць знайсці кагосьці, каб быў побач і цябе выратаваў коль што. Вось такая сумная навіна напрыканцы, і здаецца, гэта збольшага ўсё, што мы павінны былі расказаць у відзіку. Яшчэ ёсць каментары. Так, давайте адразу перайдём до такого, да якога Віталь не падрыхтаваўся. Мы нарэшце мы Віталя зараз прыціснем. Вось ты і нам папаўся. Значит, мы ж абмяркоўвалі розныя гэта там монополіі, гэта ўсё. Беларусь Юнайт, значит, пісаў, што Epic Games як кліент для гульні абсалютна не жыццяздольны і наўрад ці заменіць Steam. Але, Віталь, чым адрозніваецца монополія Google ад монополіі Steam? Чаму ты так катэгарычна зневажаеш адных і ўзвялічваеш іншых? У кожнага прадукта ёсць свой пакупнік. А наконт палітыкі эксклюзіваў яна была і да гэтага. Час паказаў, што такая стратэгія працуе. Эпікі выбралі такі шлях, так ад чаго ж закідваць іх струкамі. Давайте закидывать струками усіх датычных да культуры эксклюзіваў. Закидывать струками мы, ў прынцыпе, любім. Гэта справа добрая. Так вось, Віталь, да адказу. Чым монополіі Google адрозніваецца ад монополіі Steam? Пытанне добрае. Ну, сапраўды можа падацца, але адказвае друзь. Так, мне трэба чорны яшчык. Не, пэўна, тут можна зразумела, гэта ўсё вельмі суб'ектыўнае. Чаму мне не падабаецца монополія Google? Таму што Google насамрэч, як бы яны не будавалі з сябе нейкую інавацыйную супер-пупер кампанію, але калі так прыгледзецца, то гэта вельмі дрэнны Google, карацей, не такія інавацыйныя і класныя, як Steam. Карацей, Google вельмі... Google гэта мегакарпарацыя, якой працуюць дзясяткі тысяч чалавек. Steam гэта, як мы высветлілі, сямейны бізнес на сколькі там 300 чалавек, сколькі там было. Зусім малчка. Там мала-мала. Вось, Google пастаянна зачыняе праекты, там робіцца нейкая бязладзіца, і адна рука не ведае, што робіць другая рука. Google падкасты запускаюць, Google падкасты закрываюць, Google Play Music открываюць, з Play Music закрываюць, открываюць YouTube Music, усе падкасты ў YouTube Music, усе панеслася, RSS-ку закрыем, потому што таму не ведаю, чаму яна нам не патрэбная. Але, карацей, шмат якіх класных, цікавых прадуктаў пазабіваем, просто таму, што мы не зразумелі, як гэта зрабіць. А тыя менеджеры, якія над імі працавалі, яны там, магчыма, атрымалі сваё падвышэнне, пашлі далей, нейкія бонусы і забыліся пра ўсё тое, што існавала. Вось, у той час, калі з тым... Прабачце, у меня тут верталёты над галавой. Я не ведаю, ці чуваць вам. Чуваць больше, як нібыта недзе на далечыні перфаратарам. Што лётае дзе? Не, нібыта перфаратарам там нехто нешта робіць. Але далёка, не так гучна, як тебе падаецца. Вось, і з тым, насамрэч, ён жа ж манаполія крыху розная, таму што з тым там забараняе прадаваць гульні як там танней, чым на сваёй пляцоўцы у абмен на штосьці. У абмен на што, не ведаю на што. Але з тым не плаціць, не ведаю, каму там, Microsoftу, вытворцам ноутбукаў, каб па змаўчанні іх з тым, іх гульнявы магазин усталёўваўся на дэвайсы нейкія, ці быў у Windows будаваны, ці штосьці такое. Той час, як карыстаючыся вось гэтымі бясконцымі грашыма, Google адусюль, адкуль толькі змог, павыдаўліваў канкурэнтаў, павыкупаўшы сабе максімальна там зручнае месца знаходжання
максімальна блізка да юзера, каб у юзера нават не ўзнікала думкі пра тое, каб што ёсць штосьці іншае. Ну, гэта ўсё суб'ектыўна. Мне просто з тым падабаецца тым, што яны маленькія, яны робяць добры прадукт, а Google гэта вялікая карпарацыя, якая робіць гаўно, і чым далей, тым больш заўважана, наколькі гэта такое гаўністае гаўно. Вось. Верталёт не чуваць увогуле. Бачыш, які добрыя мікрафоны. Тады далей Потап Дезігнер. Так, а у чым пытанне да эпікаў? Яны робяць рэальным і даступным распрацоўку гульняў на Unreal. Там амаль на першых парах і бескаштоўна. Таму, мне здаецца, трэба не наадварот падтрымліваць, трэба наадварот падтрымліваць, каб і з тым і яны былі паўнавартаснымі канкурэнтамі. А то добры з тым у двукосе выглядае як аплікацыя з 2010 года. Ну, тут я могу адразу вам сказаць, што, ну, ўсё ж таки, давайте размяжоўваць, да, інтэрнэт-краму і гэты самы рухавік, які яны робяць. Ну, гэта просто две розныя рэчы. Яны рухавік робяць самі па сабе і асобна яго упуліваюць, прадаюць, а інтэрнэт-крама гэта як асобны праект, і адно ад аднаго, як мне падаецца, там не моцна залежаць эканамічна. Вось мне, я тут таксама зраблю сваю заўвагу, што эпікі, яны ж маглі насамрэч, колькі яны гадоў ужо існуе гэтая крама, колькі яны ў яе ўкладваюць, колькі там бясплатных гульняў выходзіць, каб захвоціць гульцоў, захвоціць усталёўваць сваю гэтую краму. І самае банальнае, яны да гэтай пары не могуць зрабіць па зручнасці і па насычанасці функцыяналам такі ж сервіс, як з тым. Тут пэўна пытанне ўсё ж такі не ў нашай любові да таго ці іншага нейкай кампаніі, а ў тым, што, ну, халера, просто зрабіце больш зручным, і нават калі там не будзе ўсіх гэтых бясплатных гульняў, ну, пэўна, і ў вас будуць набываць, калі вы там зробіце, і там, да гэтай пары там ёсць у стыме ўжо, ой, у стыме, у эпіках гэтыя дасягненні, ачыўкі. Ты ведаеш, не? У цябе ж там штосьці ёсць. Слухай, я нешта гуляў, я не памятаю. Алан Вейк і Death Stranding я там гуляў, але не памятаю. Хоць забі, не памятаю, ці ёсць ну, там. Карацей, калі Epic Games, этот стор, ён толькі выйшаў, у іх быў нейкі прамежак часу, калі пра іх усе казалі, калі яны варушылі рынок, і за вось гэты прамежак часу ім трэба было хутка даганяць па функцыянальнасці з тым, але ў гэты час гэта не здарылася, і яны сталі як гэты самы просто мем, з якога, ну, там значная частка інтэрнэта смяецца, таму што грошы кідаюць у трубу, па сутнасці, як мне падаецца. Можа я не правы. Так, якраз у тэму зусім нядаўна генеральны дырэктар Epic Games Тім Свіні ў ходзе прэс-канферэнцыі прызнаў, што агрэсіўная стратэгія Epic Games Store не заўсёды была паспяховая. Кампанія змарнавала масу грошаў на эксклюзіўнасць праектаў, і хаця шмат з іх прынеслі свае там плады, але ж іншыя не аказаліся добрай інвестыцыяй. І раздача бясплатных гульняў падаецца нелагічнай стратэгіяй, але кампаніі марнуюць грошы на прыцягненне гульцоў. Вось такая іх логіка. І яны не, хоць яны лічаць, што гэта ўсё няўдалыя інвестыцыі, іншыя праекты, яны ўсё роўна будуць працягваць гэта рабіць, калі я правільна ўсё прачытаў зараз. Гэта зусім свежая інфармацыя. Гэта рэальна, падаецца, сёння з'явілася. Так што, ну, бачыш, будуць далей працягваць, пэўна ж яны з тым самым жа Remedy будуць супрацоўнічаць. Боку іх будуць нейкія далей даволі моцныя эксклюзівы з'яўляцца. Так што мы на гэта, конечно, паглядзім, што з гэта ўсяго выйдзе. Ну, як-то хай робяць, калі у іх ёсць грошы.
каб падтрымліваць як я разумею мінусавы бізнес, калі ласка, рабіце. Вось. Але калі вы задаецеся пытаннем, чаму ён у вас мінусавы, як бы адказы даволі на паверхні, да? Да вы зарабіце просто хаця бы просто для пачатку френдлі юзер самы інтэрфейс і ўсё. Ну, каб там чалавеку можна было прыемна набываць свае гульні. Тады можа, як кажется, будьце прасцей, людзі да вас пацягнуцца, ёкарны бабай. Вось. Так што вось такая вось інфармацыя. І яшчэ, што у нас там? Апошні нейкі. Дзе? Я ўсё позакрываў. Каментарыі. Дзе? Нешта наторкаў, нажмамкаў. Вось. Команд. Я, дарэчы, так дагэтуль, колькі чалавек нам не піша, не падпісаны, не падтрымлівае, не магу нармальна прачытаць нік. Команд Добі хай будзе. Я думаю, што промты по тыпу не хлусі. Памятаеце, што ты гаварыў пра промты, якія... Каманда Бай, скорее, хутчэй за ўсё. Команда Бай? Команд Добі. Штосьці з Гаррі Поттера. Даруй мне, калі ласка. Я бываю, я такі, я тыпу не дыслектык, але іншы раз такі, як начытаеш, потым думаеш, можа, як гэта можна было. Хаця я тебе скажу, што... Ладно. Я думаю, што промты по тыпу не хлусі гэта праграмісцкія жарты. І слухай, насамрэч так. Мы з табой на сур'ёзных там тварах шчах гэта ўсё абмяркоўвалі, а на сапраўды ж маглі проста жартулі пададаваць туды ў промты і ўсё. Не хлусі, рабі нармальна і гэта ўсё. Рабі нармальна, нармалёва будзе. Ну, магчыма, не факт, канешне, але хай будзе так. Хай будзе так, як ёсць. Ну што, на гэтым ўсё. Усё, вертарамі перфалёт праляцеў, верталёты не чуваць увогуле, дзякую. Ну, яшчэ раз кажу, FIFA, здаецца, колькі каштуе, як $100 каштуе, здаецца. Вось, але якасцю добрае мікро. З тым з часам робіцца больш зручным, на жаль, з іншымі манапалістамі адбываецца адваротнае. Ну вось, сапраўды, я тут зарыгана згодны, што ну вось за гэта, у прынцыпе, з тым і любяць, што яны яшчэ не апаскудзіліся, хаця, ну, маюць на гэта ўсе правы. Могуць лёгка апаскудзіцца, і калі там штосьці здарыцца з габенам і з тым прададуць, то вось тады вы і запяеце. Вось тады вы паглядзіце, што такое манаполія. Не лагодная, а дзядоўская, сапраўдная. Так, на гэтым, в прынцыпе, ўсё. Я так думаю, можна развітвацца. Не забудзьце, калі ласка, паставіць пару лайкаў. 44, я гляджу, адзнакі падабаецца. Гэта прыемна. Калі накінеце яшчэ кожны, вось хто зараз глядзіць, 36 чалавек. Так, па 3 разы націснулі. Раз, два, 3. Па 3 з кожнае, каб было. Яшчэ што, абавязкова заходзьце да нас у Telegram канала Відзік, там шмат навін заўсёды выходзіць цікавых. Таксама заходзьце, у каго ёсць жаданне, у TikTok, там ужо даволі хутка у нас будзе 1000 падпісчыкаў, я б хацеў адзначыць. Ого. Нашы відэа карыстаюцца... Ну, прагрэсія хутчэй, чым у Відзіка арыгінальнага. Вось, ну там даволі так неблага праглядаюцца нашы відэа, некаторыя стрэляюць, і нават там 20 000, 15 000 праглядаў ёсць. Вось, так што падпісвайцеся, каму цікава, але ж не хвалюйцеся, калі вам гэты тыктокі не падабаюцца. Усё гэта заўсёды, усе відэа, якія з'яўляюцца там, яны з'яўляюцца ў выніку ўсё роўна у галоўных гульнявых навінах, які выходзяць раз на тыдзень. У нас на Відзіку прыходзьце ў аўторак з раніцы абавязкова. Хто не з раніцы, хаця бы ў дзень. Калі пазней, ну, будзе бацькоў у школу. Вось, будзем вас усіх чакаць на прагляды. Так, і нагадаю, што ў аўторак увечары, хутчэй за ўсё, адбудзецца жывы эфір, дзе мы паглядзім на тое, што пакажуць нам на Gamescom. Вось, дарэчы, я хацеў, пэўна, адпрасіцца. Я не ўпэўнены, што наступныя 2 тыдні будзе Відзік. Мне здаецца, мне патрэбны перапыначак. Мне падаецца, што я проста ўжо сутыкнуўся з гэтым
крызісам сярэдняга ўзросту, таму што я падумаў, што праз 15 гадоў мне будзе 50 і мне трэба тэрмінова штосьці падумаць пра сваё жыццё. І нейкія прыярытэты ў Все гэтым мы, жыцці. Віталій, все мы. Ну так, Мгм. таму магчыма, я яшчэ не ўпэўнены, гэта думка мне прыйшла знянацку прыкладна 2,5 гадзіны таму. Таму калі наступныя 2 відзіка не выйдуць, то хутчэй за ўсё чакайце дзесьці ў верасні яго вяртання. Вось. Ну ці ўсё ж такі выйдуць. Карацей, я не ведаю. Можа, Рудзі адзін запіша і ўсё будзе добра. Вось такая інфармацыя. Ну, улічваючы, што мы і зараз гэта 2 Віталя, ну, у сэнсе, што Рудзі не існуе, гэта просто твае две этой самыя рэінкарнацыі, то, в прынцыпе, ну, я весці не змагу адзін. Гэта так не працуе. Вось, ну, так дык так. Але ж не забывайце, што гульнявыя навіны будуць выходзіць, як заўсёды, раз на тыдзень. Гэта, так што падпісвайцеся і, спадзяюся, ў аўторак паспрабуем, да, правесці трансляцыю. Спадзяюся, яшчэ крызіс сярэдняга ўзросту цябе не накрые на 100% да аўторка, яшчэ пратрымайся. Вось. І ўсё будзе ўсе выходзіць, заходзьце ў Telegram, TikTok, усё працягвае сваю працу і будзеце вы з навінамі заўсёды свежымі, самымі цікавымі у інтэрнэце. Усё, ну што, тады усім вялікі дзякуй, што прыйшлі, што былі разам з намі, запісвалі гэты відзік у лайве. Дзякуй усім тым, хто праглядаў яго не ў лайве. Націскайце абавязкова лайкі, падабайкі, пішыце каментарыі для таго, каб гэтае відэа прасоўвалася ў інтэрнэце. Вось, усіх абдымаем, запрашаем у іншыя нашы соцсеткі. Всё, і да новых сустрэч. Всё, спыню.